Добрый дзень, вітаю ўсіх, правяраю гук. Гук ёсць. Вітаю ўсіх, сёння пятніца. А пятніца гэта значыць, што мы гуляем у тое, што перамагло ў галасаванні ў чацвер, то бок учора. І гэта быў другі раз ужо Broken Sword. І гэта насамрэч вельмі якога ён года, там 96-го, па-моему, дайце хуценька гляну. Broken Sword, які выйшаў прыкладна ў 90-х, і гэта на свой момант, як вызначылася, вельмі вітаю, Рудзі. На свой момант гэта вельмі, зараз падглядзеў, 96-го года гульня. На свой момант яна была вельмі высокабюджэтнай, а гэта яшчэ і другі ўжо па ліку рэмайстар гэтай гульнян, ну, гэтай канкрэтна часткі. І я пры гэтым праходжу яе ўпершыню, то бок для мяне вось гэты другі стрым, гэта другі раз, калі я ў яе гуляю. Вітаю, Рэгана. Вось. Сёння працягваем. Агульна давайте коротенька по сюжэту. Гэта квест, гэта значыць, што мы шмат клікаем, але ў той жа момант ён зроблены больш сучасна у сваім сэнсе, то бок няма так, ну, мы сумяшчаем час ад часу дзіўныя рэчы паміж сабой, але ён лагічны. Мы гулялі ў больш познія квесты, там, якія выйшлі ў нулявых, напрыклад, і у некаторых з іх была вось гэтая квеставая штука, што ты хер ведаеш, што ты клікаеш увогуле. Вось, сумяшчаеш вельмі дзіўныя рэчы і час часу вельмі дзіўную логіку павінен выкарыстоўваць. Ну, таксама такое ёсць, але ён нейкі трохі лагічны, што ли. Вось, і ён больш сканцэнтраваны, на мой погляд, на гісторыі, і плюс мае катсцэны. Кола і майонез, ну, вось гэтае, напрыклад. Вельмі лагічна. Вось, так што мы працягваем. Асноўнае па сюжэце. У нас галоўны герой амерыканец, я ўжо забыўся на яго імя, мы калі пачнем, я можа узгадаю, можа яго імя хтосьці назаве, я запомню. Вось, галоўны герой прыязджае ў Францыю, сядзіць сабе ў кавярні, і раптоўна ў кавярню забегае клоун, крадзе нейкі чемадан, падкладае бомбу і выбягае, пасля чаго бомба выбухае, дзіўна. Памірае той чэл, якому належаў чемадан. Мы нічога не ведаем, мы просто знаходзіліся звонку гэтага кафе ў раздраі поўнасцю разнесена ўсё. Вось, і мы ў пагоні за забойцай клоунам, як вызначылася, ён яшчэ і перапранаецца. Гэты чэл, які робіць гэта ўжо не першы раз. Мы знаходзімся знаёмімся з мясцовай журналісткай Ніко, па-мойму, францужанкай, і яна нам дапамагае ў пошуках гэтага клоуна. Ну, але як яна дапамагае? Яна ў асноўным сядзіць і папівае каву ў сябе ў хаце, а мы ёй носім розныя рэчы і ў выніку па крыху прасоўваем сюжэт. Можна клікаць яго ямкам, я думаю, як завгодна можна яго клікаць. Мы зараз у гатэлі. Так, я зараз музычка даволі глосная, праверу, каб вам занадта не была. Мне падаецца нармальна, так? У іншага клоуна. Дарэчы, я не памятаю, але мы, па-моему, знайшлі прызнакі таго, што ён у кагосьці іншага збіраецца перапрануцца увогуле. Ну, на сваё наступнае забойства. Што у нас тут? Так, нос клоуна, ID-картка, манускрипт. It was the ancient manuscript which Khan had stolen from Plantar. Ага, старажытны манускрипт, які вось гэты чэл... Ага, я ўзгадаў, як клічуць забойцу. Кхан. Яго імя. Так, ключ ад It was a гатэля. key ring bearing one large brass key and a tag which read Hotel Ubu. І вось нават у нас ёсць It was фотаграфія гэтага Nico's чэла. photograph of the man we suspected of killing Plantar. На жаль, я не магу яе разглядзець бліжэй, але там у нас ёсць фотка гэтага забойцы. Глядзіце, які пракалдэс. У нас ёсць манускрипт, і калі мы паспрабуем зараз... Якая штука з гатэлем? Вітаю, Мармоль. Дарэчы, можа, трошкі ранавата яшчэ людзі трохі пазбіраюцца толькі, але давайце адразу, я яшчэ, калі не забудуся, потым яшчэ раз раскажу. Я учора ўжо расказваў, праца над самураем Чамплу ўжо скончана. Мармоль якраз такі вядзе праект увесь гэты з перакладам з агучкай самурая Чамплу. І ён скончаны і ўжо адпраўлены на скрынку, і калі Мармоль яшчэ можа вось у чаце падказаць, калі кудысьці яшчэ было адпраўлена, там, мне падаецца, дамовы яшчэ з іншымі ідуць. Вось, пакуль некаторыя проста не адказваюць, але на скрынцы будзе ўжо ў панядзелак першая серія, а тым, каму цікава, ўжо будзе адразу, я не упэўнены, гэта ўжо адразу працуе альбо не, каму хочацца пахутчэй, таму можна перайсці вось сюды на Patreon.
на Патреоне задонатить трошки, і ви падтрымаеце праект, і таксама яшчэ наступныя агучкі, і яшчэ атрымайце сабе самурая Чамплу агулам. Калі вам шкада грошай, альбо вы не ўпэўнены ў тым, што мы зробім, у якасці таго, што мы зробім, то самурай Чамплу будзе выходзіць па панядзелках і серадах, і вы пабачыце яго цалкам праз пэўны час. Просто прыйдзецца пачакаць. Я спадзяюся, вам спадабаецца. У любым выпадку гэта нам вельмі падабаецца гэты серыял, і мы робім тое, што падабаецца. І таму спадзяюся, атрымалася дастаткова якасна, каб і вам таксама было прыемна паглядзець. А я буду далей разбірацца ў тым, што я ўвогуле рабіў, таму што калі мы пару месяцаў таму мы гулялі у гэтага самага у Broken Sword. Падпісацца на Patreon можна будзе глядзець адразу ўсё на Кінакіпе онлайн, або сайціку спампаваць нашага. Вось. Так што, калі вам цікава, можна і будзе і на Кінакіпе. А Кінакіпа яна поўнасцю па тыпу закрывае, яна не можа выкладваць па тыпу па днях, так? Таму што я пакуль толькі чуў пра скрынку, тое, што яна можа па часе выкладваць. Так, давайте спрабуем. Я памятаю, што гэта гейм-овер будзе, але зараз мы выйдзем, і нас павінны будуць забіць з-за таго, што ў нас ёсць манускрыпт. І манускрыпт гэты вельмі патрэбны нейкім двум дзіўным людзям на выхадзе. Вось. Мне патрэбна нейк пранесці манускрыпт так, каб мне яго не адабралі і мяне не забілі. Hold it right there. Search him again, Flap. Опа, манускрипт зайшов. See, that's it. I can explain everything. Well, almost everything. Too late. You're on your way to feed the fishes. I'm allergic to fish. I break out in blotches when I eat tuna. Let's go. І гэта наш гейм-овер, нас мафіозі скидваюць у раку і капзданам. Окей. Так, патрэбна прадумаць планы, як вынесці манускрыпт, каб гэтыя хлопцы не здагадаліся. Наколькі я памятаю, там алейка ёсць ззаду, так? У ідэале нам можа ў алейку просто гэтую і скінуць, правильно? Ну, моя логіка. І, па-мойму, праз вакно нават можна. Там на кліпе няма аўтаматызацыі, але класная інтэграцыя з Патрэёнам. А мог просто даць бучку з ірытыду. Ну, гэта любая гульня можа так хутка скончыцца. The door was locked. Так. Зачынена. Зачынена. The door was locked. Чакайце, на першую ён сказаў нешта іншае. The door was locked. Слухайте, у меня ключ. Мне хутчэй за ўсё ключ патрэбна скарыстаць, так? А 21-го вось нумара. Ну? Гэта што? О, нарэшце. Так, у 21 нумар мы можам, і мы можам, па ідэі, ўзяць ды выкінуць просто, правильно? The window looked out over a narrow alley. Вось гэта алейка, і давайте туды выкінем. Ну, атрымліваецца так, на жаль, Кінакіпа не дазваляе выкідваць усё скрозь час. Я думаю, можна, ну, карацей, мармолю вырашаць, што з гэтым рабіць, або да вас просто трымаць у курсе. Вось, я думаю, што калі выйдзе на скрынцы, то, у прынцыпе, і на Кінакіпе можна выкладваць ужо ў агульны доступ, таму што якая розніца, правильно? Вось, але гэта пытанне на будучыню. Пачакайце-ка. Я не магу яго просто кінуць. I knew this was no way to treat an ancient manuscript, but I couldn't let it fall into the hands of the goons waiting outside. Добрый дзень, завітаў на хвілінку, каб пажадаць, каб нейкі казёл не перашкодзіў стрыму. Дзякую вялікую, а былі планы, што хтосьці перашкодзіць? Усё ж у парадку. It was the rolled up manuscript waiting to be retrieved. The cobbles of the alleyway looked very distant and... Цудоўна. Мы выкінулі манускрыпт на вуліцу, і зараз можам спакойна выйсці з гатэля і прабраць яго звонку.
Та правда, я нешта прапусціў на мілых стрымах. Да не, я вось не ведаю, пра якога казла гаворка. Я не ведаю, мы сёння чакалі Hold it казла. right there. Чат, вы Search казла him чакалі, again, я lad. не чакаў ніякага. Nothing, Guido. Okay, let him go. Добра, манускрипт на вуліцы, і мы зараз яго забяром. If the manuscript was what Flap and Guido were after, they were going to be disappointed. I couldn't wait to get back to Nico's apartment and check it out. У мене, по-моєму, а тут є режим переключення по типу на стару графіку? По-моєму, було. Я тільки не пам'ятаю, на яку кнопку. Вернулися до Ніка. You're just not going to believe what I found. It's not another part of the clown's costume, is it? Ми гляділи стару, я ось кнопку не пам'ятаю, але треба лізти у меню, а меню зараз... It's a medieval manuscript. Старожитний манускрипт. Khan left it Середньовічний. in the safe at the Ubu. It's incredible. Is this what he took from Plantark? It could be, which means it's worth enough to kill for. Мгм. Look there, two guys on the same horse. Oh, yeah. Maybe they couldn't afford one each. What of it? Have you ever heard of the Knights Templar? Their official seal was an image of two knights sharing a horse. Whatever this manuscript means, it's connected with the Templars. How come you know about Крыжаки. these knights? I learned about them while writing an article on the Crusades. Рицарі, This крижаки guy, і named ось початка Hughes їх the Payne, по типу центру. arrived one day at the court of King of Jerusalem. He offered to protect the Christian pilgrims from the displaced Muslim armies. The king would be able to guarantee safe transit to Christians in the Holy Land. Safer journeys meant more pilgrims, and pilgrims meant trade and wealth. The Templars proved invaluable to the king as a mercenary army. It was said that they never asked how many the enemy numbered, just where they were. And as the years went by, the Templars grew in wealth and numbers. They were so rich, even kings came to them for loans. But at the height of their power, they fell foul of the King of France. He rounded them up and turned them over to the Inquisition. Thousands of Templars were subject to torture and confessed to heresy. Of course, at the hands of the Inquisition, there wasn't much they wouldn't confess to. The last Grand Master Jacques de Molay was burned alive. But the treasure of the Knights Templar was never found. Угу. Калі коротко, дахалери гроші Jeez. 10 у Парижу. So the treasure is hidden, waiting to be discovered? If there ever was a treasure, it's been lost for 600 years. Anyway, we're supposed to be investigating a serial killer, not a medieval treasure trove. But maybe that's what the clown and his accomplices are after. Maybe this manuscript is the key. You'd better leave it here for safekeeping. Think about it, Josh. One guy's already died for it, as you said yourself. Besides, that parchment is fragile. Okay, I'm convinced. You keep hold of it. Окей, яна забіраю. Чекай, Окей, гэта будзе ў яе. Нам за Procession to Calvary адпраўляецца 900, дзякую вялікі. Ну гэта амаль пентимент, там уже пачалася сярэднявечная гісторыя, і, дарэчы, за Procession to Calvary таксама туды ж прыкладна страляе. Так, а што я магу? I'd better get back to... Okay. А я магу ёй нешта яшчэ паказаць? Ну, па тыпу, я, можа, нейкі... І куды ты папёрся? Ну, куды ты пайшоў? Блін. Трэба было паглядзець, бо мне падаецца, некаторыя прадметы я яшчэ ёй не паказваў. І наконт пераключэння графікі... Так, пробел не тое. UW і... О, там. Можна табом. Вось так яна выглядала ў сваім 96-м годзе. Можна вярнуцца, дарэчы, да дзяўчын назад. Наконт першага рэмайстера у ім акрамя выразаных жорсткіх сцэнаў, у тым ліку гейм-овераў, Hi, яшчэ how are дадалі you? квадраты з тварамі, як у коміксаў. Толькі твары Oh, былі hi. без мімікі, Come in, нават не Josh. адкрывалі рот, калі персонаж нешта казаў, толькі лыпалі вочамі. Вачыма.
Ну так, я нешта бачыў, і атрымліваецца першы рэмастр быў, ну, я літаральна я паглядзеў, і там першы рэмастр ні аб чым. Ну, так, ну, не той, каб ні аб чым, ні аб чым. А плюс рэмастара гэта тое, што па тыпу стваральнік, там, дырэктар альбо хто, сказаў, што гэта па тыпу версія, якую яны жадалі з самага пачатку зрабіць. Тое, што яны не паспелі дарабіць. Але шмат каму спадабалася якраз такі арыгінальная версія, і вось гэтымі сцэнамі з вачыма яны проста спрабавалі запоўніць сюжэт, скажам так. Каб менш бюджэтаў выдаткаваць на гэта. Можа схлусіў, каб проста прадаць лепей. Два галоўных моманты, за што крытыкавалі. Ну, у прынцыпе, можа быць. З-за таго, што зараз яны маглі бы на бюджэт зарабіць у выніку і тое, па тыпу, зрабіць як жадалі бы. Але мне падаецца, гэта быў проста словы, каб прадаць лепей. Па тыпу, у гэтым рэмастары будзе контент, якога вы не бачылі. Людзі пайшлі глядзелі гэты контент і няма аб чым I гаварыць. found Plantow's briefcase in the killer's hotel room. It was empty, of course. У гэтай версіі ўжывалі шыі, але дакладна не кажа РФ з запрацоўкай рукамі. Так. Ну, тут ёсць моманты, па тыпу, калі глядзець, калі проста піхнуць гэта ў шыі, мы атрымаем палепшаную вось гэту, напрыклад, штуку, так? Яна будзе. Мы атрымаем палепшаныя вось гэтыя, ну, кавалачкі, так? Але вось гэтую дашку, як яна перапрацавана, гэта ўжо дамалявана рукамі. Ну, з ніадкуль яно так не возьмецца. Тым больш, што тут больш тэматыка, тут проста налепачкі нейкія, без кантэкста. А тут фатаграфіі, а яна фотограф, і гэта мае сэнс. Ну, то бок, я лічу, што, ну, яно заўважна ў некаторых момантах, некаторыя рэчы проста з ніадкуль бяруцца, а шыі не прыдумвае. Яно проста робіць тое, што бачыць. Ну, што там статыстычна лепш падыдзе. Let's take another look at them. На манускрипт яшчэ раз паглядзець, але тут нічога Let's новага. face it, we need help, George. Someone who knows about these things. Хтосьці, Who хто do you разбіраецца ў suggest? гэтым. Indiana Jones? А, I know Indiana a guy who specializes in medieval studies. His name is Lobino. Лобіноў. Some stuffy Okay. old fossil who gets horny over ancient relics, I suppose. So funny. Andre isn't stereotypical professor you have in mind. Where can I find this Lobino guy? At the Kron Museum. I'll give you the address. Угу. Окей. Можна поразглядати. О, кавалки можна розне поразглядати. There's a woman looking at her reflection in a mirror, but the reflection has 3 hideous faces. She reminds me of the Wicked Queen in Snow White. She was the one who said mirror, mirror on the wall, wasn't she? She made me cry so much when I was a kid. Mom carried me out of the movie theater. She didn't frighten me in the least. Like I said, I was only a kid. I didn't like the crocodile in Peter Pan either. Жанчына, якая глядзіць на сваё адлюстраванне, але бачыць 3 твары. A knight with a crystal ball. Now, there's something written Рыцар on з the scroll крыштальным beside the шариком knight. нейкім. Yes, but it's written in Latin. Per disciplinam mea lux videbis. By my teachings, you will see the light. You speak Latin? Where did you learn a trick like that? A trick? I studied law, okay? I can read Latin. My, you're touchy. Tell me that again. Through my teachings, you will be enlightened. Угу. Праз мае настаўленні вы атрымаеце святло. Ну, па тыпу прасвятленне. Добра. Тут There's яшчэ. a guy working on a loom. He's weaving a carpet or a tapestry. Or a duvet cover. It's a clue to a place, I reckon. Somewhere famed for weaving and ships. Where folk live in barrels? It beats copper boxes. Угу. Окей. Ні халера пакуль не зразумела, просто разглядаю малюночки. І There's a guy with a слухаю їх sword коментарі. and a bull. The only mythological bull I know of is the Minotaur, but he was only half bull. I don't think I'd like to be half a bull, even if it was the bottom half. What's that object between them? It looks like a gem on top of a tripod. Ну окей. Разглядалі і, ў прынцыпе, яны апісалі тое, што мы і так бачым. Што яшчэ? Давайте. Do you want this photograph back? No, это и есть you keep it. фотография. I can always make another print. I found this in the killer's room. What is it, a credit card? ID, Thomas Merlin, of the Gruber Electronics Corporation. Never heard of him or the company.
Окей, картка её невядома. Запалки мы, по-моему, показывали, еще гэта показывали. I found this Запалки. matchbook in the killer's hotel А, не, room. It's from the запалки не club показывали. Alamut. Never heard of it. Is there anything written inside it? No, what were you Hmm. expecting? If this was a movie, there'd be a clue, a name or an address. That's no use. There aren't even any matches in it. Oh well, I'll keep it as a souvenir. Добре, набор запалок, у яким нема запалок і ніякої підказки, тільки назва клуба ніякого. Maybe I'll check out the Kroon Museum. I'm sure you'll find it useful, George. Яна прапанавала адправіцца ў музей да яе знаёмага археолага, які можа нам трошкі дапамагчы гэтым манускрыптам. Дзякуй вялікі, Ніка, што ходзіш паўсюль са мной і дапамагаеш. Яна такая: цябе чакае небяспечнае падарожжа, ну-ка, пайдзі-ка да майго сябра, і сам разбярэшся зусім. Так, музей, так? Не, гэта кафе. Ось, музей Крюне. Я так разумею. Просто так можа, што ёсць. Што вельмі важная штука заўсёды. У любой гульне. Access to the side and rear of the museum building was blocked by a dense clump of bushes. A real macho guy would have plunged straight into the spiky, scratchy bushes. Not me. Мы проста не падабаемся, ну мы ўжо... Так, шансаў у нас ёй не той, каб шмат. Through the grimy glass, I could see several large shapes in a Можа, яна не gloomy вельмі room. жадае расследавання What they гэта were, рабіць, яна I такая: ну couldn't ідзі, imagine. ідзі, да сябра майго, пайдзі, вось гэта прынясі. I і там considered разбярэшся. smashing my fist through the pane, wrenching open the window, and vaulting triumphantly into the building. Then I thought, no, that's dumb. Besides, I might get hurt. Падаецца, па-моему, двойным клікам можна хутчэй тэлепартавацца адразу, ну, типу, заходзіць. Ахоўнік. Ахоўнік? Давайте me. паразмаўляем. Oui, monsieur? Are you Lobino? Oh, no. Fancy you mistaking me for him. No. I am the deputy custodian. But Lobino does work here. Work? I wouldn't go so far as to call it that. He studies here most days, but as you can see for yourself, not today. Лабіноў сёння няма. Яму можна тыркаць штукамі, але я не жадаю. Forget it. Нічога ён не павінен ведаць. Так. It was a statue from ancient Egypt. Those old civilizations sure could teach us a few things about art and beauty. The statue didn't deserve to be mauled by a Philistine like me. Окей. Мне так падаецца, што большасць з гэтага я проста буду падыходзіць і ні халеры я з гэтым не зраблю. О, пачакайце-ка, падставачка, якая была на манускрыпце. Літаральна такая ж. In the case was a spindly tripod, blackened with age and pitted with rust. It was identical to the tripod pictured Я on the на гэта заўважыў. manuscript. A notice identified it as 15th century from Western Ireland. It had been found in Lochmarn at the site of a Knights Templar preceptory. Ireland! What's that? This tripod was found in Ireland. I will have to ask you to keep your voice down. I'm sorry, I was excited. Окей. Hey, no. No, monsieur. No. What's wrong? You must not handle the exhibits. I'm sorry. У нас ёсць гэтая падставачка трыднога. Не, у трыдногі ёсць назва. Очень крутая. Карацей, літаральна сёння об этом гаворка была, я так і не запомню слова. Карацей, вось гэтая штука. У яе ёсць, яе знайшлі у Ірландыі ў 15 стагоддзі на месцы, дзе было там гэтай крыжакі і былі. Так што, ў прынцыпе, гэта дакладна тое, што нам патрэбна. The case contained a collection of rocks. Пакуль невядома They навошта, were all але shapes штосьці and першае. colors, but they were still rocks. Above them, a sign read, L'Age Paléolithique. I tried to sneak my hand inside while the guard wasn't looking, but the case was locked. Блін.
Нічого не скрасці. Що за музей такий? Нічого їм не скрасці. The rod turns. Оп. Акенца. Чинили? Цудовно. А навошта? Ну ладно, покинем його як ёсць. There was nothing in the urn. It was a large brass urn. А, яно толькі часова адчыняецца потом. А, і гэты падыходзіць і адключае. Блін, окей, ладно. Невядома навошта я гэта ўсё. Там праход далей ёсць? Я думаў, што я магу далей прайсці. Угу. Цікаво. Окей. I looked down at a collection of tools with wooden handles and tarnished metal blades. А щоб написали, There were нічого не крають knives, руками. chisels, Ні, and spikes, ну, тут є fanned аховник, out in які нам semicircle. такі, а та I та не guess there's кранає always been a руками. need for home improvement. I tried to raise the. Ну, все зачинено, короче. А что, коли я отчиню? Оп. И такие пу-пу-пу, тренога была тут. Ну. Я натиснув взаємодіяння, і зараз він закривав окенце. Now, what did I tell you about touching the exhibits? Угу. Зараз йому знову Was it you адригував. can touch all you want so long as your hands are clean? Not quite, monsieur. It was do not touch, Блін. not ever. Oh yeah, that was it. А навіщо це окенце? High above me was a window. Хм. Мені нічого навіть близько до гэтага окенца нема. Ну, по типу, хоч неяк узаємодействовать. О, саркофаг. Давайте попробуем. Leave it alone. That closet is over 3,000 years old. Окей. Closet? It's a sarcophagus. У мене є ідея, короче. Ми берем. Я зараз повну лухту роблю, і вона може не мати ніякого сенсу. Я беру, окенце очиняю. Attention! Don't you think it's kind of stuffy in here? Better stuffy than dead. What's the problem? Fumes from car exhausts? Not just that, monsieur. There's a new burger bar opened up across the street. The Laughing Buffalo. So what's the problem? They cook their burgers on a charcoal grill, and the fat falls on the open flames. The amount of organic compound and smoke particles released is astounding. Since they opened, local air pollution has doubled, and it stinks like a funeral pyre. That is why I keep the windows closed. Угу. Калі ён адгарнуўся, мы можам адчыніць акенца. Яму гэта не падабаецца, таму што насупраць бургерную нейкую адчынілі, і гэты жыр, карацей, з гэтых бургераў капае на агонь. І пакуль ён там ідзе, давай. Паспрабуем у саркофаг пролезці, пакуль ён там лупаецца з акном. Оба, схаваліся ў саркофаге. Навошта я гэта раблю, не ведаю. А мы можам так ночы This is дачакацца? ridiculous. I could be here for hours. Ён такі, блин, гэта полная лухта, я тут могу гадзіны цэлыя правесці. Ну, у прынцыпе, праўда, я думаў, можна ночы дачакацца там і потым выбрацца. Ну ладно. It was Ладно, a потом. tapestry of a lady, a lion, and a unicorn. If I'd had more time, I could have stared at it all day. Там нешта пра балзанаў, ну нешта такое, так. Touching an object as rare and beautiful as that would have been the act of a barbarian. Блин, ну я больш нічога не бачыў. Тут I такі was no глядаць. desecrator of. It was a stone carving from ancient Egypt. А пачуць сябе муміяй. Вітаю, Метайгоры. Вітаю. Добра. У саркофаг можна залезці, калі ён займаецца акенцам. Карысная веда, якая не ведаю, што. А навошта мне гэта?
The tripod was definitely the one on the manuscript. The Templar connection confirmed it. І I was сябра tempted to go to Ніка Ireland мені to check it знайшли out. все jeszcze. Давайте, може, тупо до Ніка пойдемо і скажемо, ну, слухай, ми не знайшли його. О, аеропорт, як опція. Як опція. Почекайте, аеропорт у сенсі ми у Ірландію полетим? Є, кайфи. Так, почекайте, не-не-не-не. Мы можем застаться покуль что. Я не могу застаться? А, могу. У Парижа застанемся. Давайте до сябровки. Я буду докладнить, что по типу, слухай, мы сябра твоего не нашли. Hi, Jules. А, больше наше имя Джордж. Самое важное, я забыл все имя головного персонажа и зараз... I found the Такой великий. tripod. Where? In the museum. It belonged to the Templars. It was dug up in Ireland at a place called Loch Marn. I have heard of Коли Lochmar. скончується I голосування? read an Зараз. article about the castle. Take a look for yourself. Розмова буде. Кончиться розмова, я откажу. A popular gossip magazine. You read that rubbish? No, I write it. Professor Nigel Pegram, excavating the medieval castle at Loch Marn. That's strange. What? He resigned his chair at Durham University in order to devote his time to the excavation. Not only that, but he canceled the filming of a fourth series of his popular television program. Чел кинул литерально все, как бы раскопками заняться. This site at Loch Marn must be awful important to him. He's the professor of history. They're all cuckoo. All the same, I'd like to talk to this Professor Pegram. How do you feel about a trip to Ireland? Disappointed. Huh? That I won't be going. I want to follow up the Bellotta case. If you really think Peakram's dam is important, why don't you visit Lochmarn? On my own? I'm not so sure about that. Where is Ireland exactly? Он таким... Там по типу, ну, я один... Ну, Ника с нами не поедет, или что. И он таки, ну, блин. Ну, ладно, ну, тогда я не вельми упевнений, що мені ожидає у Ірландію. А де ввогуле Ірландія? Ну, ось такий джел. Коли скончується голосування? Говорка про якое? На п'ятничний стрім, або сьогоднішня рулетка? Рулетка буде десь типу полтори годинки. Ось. А голосування на п'ятницю, воно скончується в четвер. Можем на конт этого профессора What do you спитать. know about Professor Pegram? I've seen a television program, Peakram's Past. He's written a book, The Crusader Families of Ireland. I'll bet he'd be interested in the manuscript. Угу. Професор, який кинув усё дзеля таго, каб рабіць раскопкі нейкага замка і кінуў сваю эту кар'еру настаўніка ў універсітэце і здымкі свайго серыі там па тыпу як TV-шоу, тэлевізіённага шоу, і ён нават гэта закінуў, то бок ён усё кінуў на гэты замак, і ён яшчэ і ну гэта ён знайшоў гэтую трыногу. I'll see you later. Okay. Ну добре, ляцім у Keep Ірландію. me informed if you find anything new. Это Ігорю, у кожного поважають, ну там розмова про французьку сябровку пішла. У кожного поважаючого себе машина є на ёсці. Наконт французької сяброўкі. Гэта гэта адзін і той же чалавек, гэта адна і тая ж французская сяброўка, альбо гэта розныя людзі кожны раз. Па тыпу, усе паважаючыя сябе мужчыны ведаюць адну французскую сяброўку. Яна адна на ўсіх. У нас сакрэтны клуб. Так, Лахмерн. Добра, у Ірландыю. Хутка мы прилетели. А, вось машина едзе.
Several hours later, I arrived in Ireland, the Emerald Isle. I'd been lucky to get a bus from Dublin to the tiny village of Lochmarn. On the way out, the driver told me there was only one service a day. Угу. Автобус катаецца толькі раз у дзень, і гэта невялічкая вёсачка Лохмерн, каля якой раскопкі гэтыя і праводзяцца. Меню. The menu was limited. It read, "No food today." I didn't care. I'd lost my appetite somewhere over the Irish Sea. Угу. Надпіс на меню ніякай ежы сёння. Скриночка. It was a featureless plastic box firmly attached to the wall of the building. Угу. I А, tugged может, at the тут plastic есть? cover, but it didn't move. Расследаванне патрабуе, каб мы заказалі гіна заўсёды. А то навошта мы сюды прыехалі ўвогуле. The lad was doing his best to express his adolescent aggression. His effort was somewhat diminished by the fringe of milk on his lightly feathered upper lip. Hi there. What? What's your name, kid? Who are you calling kid? Who the hell are you? Можна прадставіцца і прадставіцца пры гэтым дэтэктывам. Блін, давайте карацей прыкінемся дэтэктывам гэтым французскім. Rosso's the name. Murder's my game. Are you a detective? Let's just say I'm here to find the truth. Cool. Just like on the telly? Cut the crap and tell me your name. Liam McGuire. What are you doing hanging around the bar, McGuire? I'm on the run from me dad. Why? Did you do something bad? I ain't done nothing, boss. You can tell me, kid. Is it your dad? Oh, sir. He drinks every last penny down his evil throat. And there's me poor old mother, bedridden and dying of presumption. I tried to buy her medicine. Chopped firewood for Father Mahoney till me fingers bled. The old skinflint cheated me too. But I took the pennies he gave me back home. Look, Ma, says I, see what your darling son has earned with his own sweat and blood. When Brilliant. suddenly, me dad appears and grabs the loot. I'm off to Dublin heavy drinking, says he. Watch out till I get back. That's why I runned away. Something in the grin on his face told me he wasn't being strictly Я truthful. згодна. Compared to Трындіть. him, Huckleberry Finn was a candidate for Altar Boy of the Year. Ён распавёў нам ачмурэнную гісторыю аб тым, як яго тата, які шмат п'е, алкаголік. Як ён працаваў шмат, хлопчык гэты працаваў, зарабіў грошай, і тата яго, карацей, узяў усё і ўехаў у Дублін, каб бухаць. Вось, і штосьці на яго твары падказвае нам, нашаму дэтэктыву, што трындзіць, хлопча, трындзіць. Ці мы суперторка? Ну, мы ў бар зараз зайдзем, і калі там ёсць караоке, то мы разбяромся з гэтым. Таму у ірландскага хлопчыка нейкі французскі акцэнт. У яго не французскі акцэнт, у яго, дарэчы, нейкая помесь, у яго гэты... Па ідэі, гэта ён спрабуе імітаваць шатландскі акцэнт, шатландскі акцэнт у Ірландыі. Пры гэтым не зусім не падобна. Ну, ні на ірландскі, ні на шатландскі. Это чел, які не з'яўляецца ні шатландцам, ні ірландцам. І, ну, па тыпу, я не быў у Ірландыі, але нешта мне падказвае, што нават, карацей, набор амерыканскіх стэрэатыпаў пра Ірландыю, то бок ніхалер яны не ведаюць пра Ірландыю. Мне такое адчуванне, ну, я ніколі не быў у Ірландыі, я знаём з ірландцамі, але пры гэтым, ну, не ведаю, для мяне гэта ўсё выглядае вельмі трошкі дзіўна, мне падаецца, трошкі трындзяць. Ну, вось распрацоўшчыкі. Ну, ладно, давайте паспытаем яго. Do you know a man called Pegram? Can you describe him like on the telly in the cock shows? He's an English archaeologist. I know the man you mean if he's the one. Can you tell me where... No, I can't, because he's not here now, but if I sees him, I'll ask him. Добра. Ён не ведае, дзе прафесар, але ён яго бачыў. Do you know what Pegram... Digging for buried treasure? Jewels
and gold and skeletons, like in the films. Угу. Я могу працягваць яго апытваць наконт гэтага. Окей, добра. Што ён яшчэ You know ведае? anything about Peagram's Dig? Што там He Піграм wouldn't let капаў? me anywhere near it. I offered to help, but he chased me off. I didn't want to see his smelly old hole anyhow. Угу. Можа яшчэ Did што-небудзь? anyone from the village work at the dig? Pegram bought some students and bums with him. He reckoned no one in Lochmarn would know what to look for. The only local guy who worked for him was Sean Fitzgerald. What does this Fitzgerald guy look like? Big head, big ears, and face irons. What? You know, spectators, glasses. He's blind as a bat without him. Окей, адзін мясцовы працаваў з гэтым прафесарам у замку гэтым, і ў выніку ён можа нешта ведаць, Фіцджеральд. What can you tell me about the Астатніх castle? ён McGuire? былі What do you want to прывезены know? адкульсьці яшчэ. Well, can I get inside? No, it's locked up. І ў замак Does нельга anyone live зайсці. there? No, only, What? oh, nothing. Не-не-не, што ты там? You know something about the castle you're not telling me, don't you? No, What is it you're covering up? Is it something you're scared of? I ain't scared of nothing. Давай, расскажи. I'll give you one last chance to tell me about the castle. Oh, yeah? And what if I don't? Then I'm taking you back to school. Oh, there's a ghost. Привіт у замку. It's called the Phantom of Lochmarn. Окей. У замку ёсць прывід. Вельмі You're цікава. not telling me you believe in ghosts, are you? Mister, I seen it with me very own eyes. Last Tuesday night, I went up to see what that dig was about. I just reached the top of the wall when I hears this awful noise. What sort of noise? A horrible snuffling and snorting, like O'Brien's pig, only worst. It was coming from inside the castle. Так, ти все ж таки, хлопче, не бачив привіда, ти тільки чув. Did you find out what was making the noise in the castle? No fear. I just sat there on the wall like Humpty Dumpty. The moon was cracked and greasy like an old dinner plate. The yard was full of shadows. I could have been hiding anything. I would have gone home, but my legs had lost their stuffing. Did you get to see the ghost? Indeed I did. And a fearsome Ти все ж sight таки it бачив, is too. хлопче. I sat on my arse, waited while the moon went down. Then out it comes from the shadows, all grey and tattered and hunched over like an old bent willow. Then I hears this spluttering and splashing and horrible laughter in the dark. I was so scared. Why, I fell off the bloody wall. Окей. Ну все ж таки нечто бачив. Але гэта I'm не sure подобно there's привіда a покуль. rational explanation for what you saw at the castle. There is. The bloody place is haunted. Добре, зараз будемо питати саме складане. Ми будемо питати його на конт клоуна. Have you Прикол, seen a видиш? guy dressed as a clown? Here in Lochmarn, they all dress like clowns. The man I'm looking for is a dangerous psychotic. Jesus. It's just like that film I saw. There's this clown, see? And he's after this kid who saw him kill a guy. He tries to warn the sheriff, only no one believes him. Then, while he's in the tub, the clown cuts him up with a chainsaw. My God, that doesn't sound suitable for a kid like you. Who are you calling a kid? I'm 25. Yeah, right. You're not a day over 14. Oh no, it's 25 that I am. Married with a car and 3 kids. 10 kids if you count the wives. Окей. See you later, kid. Okay, Mr. Ну, час для Гіннеса. Ось гэта хлопча адзіны ў ачках і у окулярах, і хутчэй за ўсё ён і працаваў на гэтага на прафесара. The guy with the fiddle seemed oblivious to everything except his playing. Meanwhile, everyone else in the bar seemed oblivious to him. Ну, не була така музичка пішла. He wasn't listening. Добре? Нехай протягує.
Нормально? Top of the Справа есть. morning to you. I beg your pardon. Well, that's what you Irish say, isn't it? Do you want something? Or you just flaunting your xenophobia? Well, I was trying to be sociable. Is it a room you're after? І потрібен нам покой. Давайте. It's not a bad idea. Do you have a vacancy? I could, if you don't mind waiting until the last guest checks out. No problem. When will that be? When the Undertaker comes to collect him. Угу. Окей. Можна не чекати до його того, що ми тут поселимося. Я бачу Гіннес. I'll try a glass of beer, please. Is this your first pint of real ale? Well, I guess so. What's real ale, anyhow? Beer that's brewed from natural ingredients to traditional methods. It shouldn't be kept under pressure or refrigerated. And finally, it should have a good body and distinctive character. In other words, it's flat and worn with bits in, and it makes you fall over. Окей. Тримали. Така, гэта, ну поставив він пиво перед тобою. Или Thanks. пить яку будем? Ось. Гіннес. Максима Гіннес. Угу. Угу. Somehow, I'd managed to drink the thick, sweet brew. I felt strangely compelled to order another, even though my every instinct warned me against it. Угу. Добре. Excuse me, Побачся. Yes, sir? Я ще. may I have another beer, please? Certainly, sir. Same again? Yeah, please. How is this stuff made? That's the secret of the master brewer, sir. Each barrel is lovingly manhandled in time-honored fashion, suspended on skillfully tied ropes of the finest hemp, lowered into the cellar utilizing the forces of original gravity, like manna from heaven. Окей. Thanks. Отримуємо корисну інформацію. Поглибляємося у культуру Ірландії. Окей, неплохо. Somehow, I felt strange. Excuse me. У по виніку гульні ми станемо алкоголіком Yes, sir? просто. Hey, how about another drink? Same again? Do you serve cocktails? I'll serve anyone with manners and money. No, I'm serious. Have you considered turning McDevitt's into a cocktail bar? Cocktails are chic, cool, and popular with younger drinkers. What? Kids in the bar? Can you imagine it? Pinball, pimples, and puke. Right, I get the picture. I'll settle for a glass of stout. А потім обов'язково стойку. Але трошки. Ну, ведаеце, карацей, ну ви просто не ведалі, але насамрэч гэта пачатак дыскарыжам зараз. Thanks. Гэта пролог, скажем так, да момента з амнезіяй. Цікаво, колькі я дыялогу магу ад яго атрымаць. Excuse me. Yes, sir? More beer Просто- over here. Yes, sir. Мы по краху налокалися. Это уже третья была, так? Thanks. И нас еще еще не покуль не выносить. Добро? Excuse me. Ну, гэта Yes, ж sir? літаральна бармен, ён літаральна гарта. More beer Альбо over here. гэта Сільвія. Yes, sir. Ён гэта Сільвія, якая з'ехала. Больш не працуе тут. Не, ну серьезно, Thanks. по типу, где конец этому? Гэта павінна Excuse быць me? наступства. Yes, sir? More beer over here. Не, Yes, пошла sir. одна и та же, пошла одна и та же реплика. Все, мы... Толькі мы тут маладзей. Ну, блин, алкаголь, до речі, Thanks. вельмі сапсуе выгляд чалавека, і ён выглядае горш, чым ён мог бы на у свае годы.
Алкоголизм это вам не шутки. Не жартики. Осторожней с ветом. Не повторяйте дома, короче, вы это. I was about to reach for the pump. A rash move like that in a strange country with strange. It was an electric pump operated by pushing a small lever. Так. Ну, в принципе. Пом-пом-пом. Ну, в принципе, мы давайте просто з ним порозмовляємо Excuse me. тоді, раз ми вже набухалися. Yes, sir? I'm looking for a man named Fitzgerald. Fitzy. What's he done? I believe he may have worked at Peagram's Dig. Sean Fitzgerald. Work. You got the wrong guy. У сенсі. І усьо, ти не прокоментуєш нічого? Do you know a man called Peagram? Indeed I do. Are you a friend of his, by any chance? Ти сябр я Піграма, а нехай буде. In a manner of speaking, I am. Right, me boyo, 160 quid he owes me, pay up. Ага, That's і він повинен Peagram's гроші. business, not Мгм. mine. Ah, but he's done a bunk, hasn't he? Scampered. I know. That's why I'm here, to look for him. And what about the money he owes me? When I find him, I'll remind him about it. Блін. Ну, не мы. Може Піграм гэта, карацей, дэтэктыў, і ён, насамрэч, гэты герой дыскарызіума. Таму што ён павінен бармену грошы. Did Peagram stay here? Yes, he did. 6 nights plus breakfast. He couldn't have had breakfast this morning. Not unless he had it afore he went to bed. What the hell are you talking about, Doyle? The history fella. I seen him this morning. Crack of dawn. I had to get up at 4 o'clock to see to the missus. I didn't know your wife was sick, Pat. She's not. Anyhow, I went out to empty the bucket, and what do you think I saw? For the love of God, Doyle, get to the point. It was the history man, heading out to the village on a Mhm. bicycle. I knew it. Професор усьо ще тут Hand over десь. me money, or I'll throw you out. Can I see Peagram's room? It's been taken by one of the brothers from the reformatory. They come every year for spiritual refreshment. That's a good one. Their idea of refreshment is a good full of stout. I wouldn't want to disturb a man of God, especially not a big fella from the bad boys' home. I don't blame you, Mick. That brother's got muscles like a muscle man. Яны максимально стереотипні. Ну, в принципі, як і французи тут. Я так розумію, ми літерально наберемося просто стереотипів на різні країни. Цікаво, кілька країн усього гульня. Ну, по типу, кілька навідуємо. Так, про What замок. can you tell me about the castle? Don't change the subject. Ah. Are you gonna pay me Peagram's rent or not? І вони ще No потребують, way. ми грошики віддали Listen. за Піграма. I'm not really his friend. I've never even met the guy. But I need to find Peagram urgently. Я зараз хотінка I think потлумачу, his що life ми is in вугулі на danger. трендєрі Damn з'їли. right it is. Excuse me for butting in, Michael, but I think the young fella's telling the truth. I'm sorry I bit your head off, sir. That's okay. I understand. I guess. Карацей, у чым сэнс? Тут быў прафесар, ён не заплаціў грошы і з'ехаў. Але адзін з мясцовых бачыў гэтага, карацей, прафесара і бачыў сёння з раніцы. То бок ён дзесьці, гэты прафесар дзесьці тут. Гэты прафесар, якога мы і шукаем. Ён працаваў на замку ў раскопках. Падобна на квесты пра Індыяна Джонса. Дарэчы, я ніколі не гуляў квесты пра Індыяна Джонса. Не, можа быць, быў. Можа быць. Я просто не могу згадать ніякі. Мені не, хутчэй не гуляў. What can you tell me about the castle? You're the second person to ask me that today. I don't know anything about the castle. It's only an old ruin anyway. Угу. Другі чалавек, а хто яшчэ пытаўся наконт замка? Who else was asking about the castle? He said he was a reporter. He was Journalist. asking about the little people. I could have told him a tale or two about the little people. He might have paid me to hear what he wanted me to say. Anyway, I chucked him out on his arse. Good for you, Mick.
That's the way to deal with journalists. Have you served any, Таке питання про clowns клоуна recently? можна задавати. No. You're the first today. Seriously, I'm looking for a man dressed in a clown costume. Would he be having a little white dog with a black patch over the eye? I shouldn't think so. Окей, ви гэту спасылачку нешта пра сабаку я не зразумеў апошняе. Карацей, клоунаў ён сёння не бачыў, ён бачыў толькі аднаго клоуна, нас. Thanks. А вось гэты чэл, гэта павінен быць I Фіджеральд. recognized the guy from McGuire's description. He was real twitchy. А вось гэта хутчэй за ўсё святар, які засяліўся ў пакоі якраз такі прафесара. Давайте спачатку з Фіджеральдам паразмаўляем. Ён працаваў у замку. Mr. Fitzgerald, What? I need to speak with you urgently. Што гэта за рэакцыя, мужик? What's the problem? Окей. Давайте яму... Дакладна, мы жа можам зусім паспрабаваць электрошокер гэты. Shake my hand. It's a trick, isn't it? Damn it, you're right. I can't seem to fool anyone. Блін, не спрацавала на яго. Check out this pass. Yeah. It's yours, is it? Not exactly. Do you recognize the name? Thomas Merlin? No. Never heard of him. Окей. Не только ты сподівався. Can Пиво? I get you another drink? Oh, no, thank you. I shouldn't be drinking at all. I'm on tablets for my nerves. More than a pint and I'll pass out. Угу. Я на таблетках, тому пінта, і ён яго вырубіць нахрен. Окей, добра ведаць. Што ты ведаеш пра прафесара? Do you know Professor Pegram? He's the archaeologist, isn't he? That's right. Я ведаю, што ти з ім працаваў. Where can I find Professor Pegram? I heard he's gone fishing. I don't know where. На рибалку потім пішов? Окей. Did you work at Professor Pegram's dig? What gave you that idea? McGuire says you did. You don't believe that damned hooligan, do you? Why not? His probation officer could tell you a tale or two. What can you tell me about the castle? There's nothing there. Just an old ruin. How old? I really couldn't tell you. Берем йому у воду пінту, неблагая ідея. Ну, покуль він нічого не п'є, ось у чому проблема, так що я не бачу варіанту. Просто його скриночка ніяка невеличка. Have you ever explored the castle yourself? I used to play there sometimes, when I was a kid. Then one of the little ones fell off the wall, broke his head and died. We didn't go there anymore. You haven't been up there recently? No. Ён сцвярджае, што ён, ну, скажем так, ён абыходзіць пытанне таго, ці працаваў ён з прафесарам. Have you heard about the gem which Pegram found? I heard a Опа. rumor, but you can't believe Докладно, everything you hear or это- see, can you? Дакладна, карацей, гэты крышталік, ну, там, драгацэнны камень, ён 100% у гэтай скрыні. See you later. 100%. 100%. Ён адразу, як толькі я пра яго сказаў, ён адразу патягнуўся да гэтай скрыні. I'd been taught not to judge people by their appearance or their clothes or the length of their hair. Nobody ever said anything about runny noses. Hi there, old timer. What? Nasty cold you've got there. As soon as the words left my lips, I regretted them. Is there such a thing as a cold which isn't nasty? I put the question to Father Mahoney. Father, says I, why were we born to suffer snot? What did he say? He said it's my reward for being out all night like a sinner. Ён чакае так Oh, моцна, yes, што ён... read. Anyway, this is no ordinary cold. It's the hay fever. Ён... Pollinosis? Thank you. You're not a policeman, are you? Excuse me? Police? No. I'd know it if you were. Ён чакае так моцна, што ён, карацей, яго бакальчык яго отодвигаецца.
can I buy you a beer? Very kind, I'm sure. But I don't drink the stuff Leary sells. What's wrong with it? I've seen what it can do. Окей. Потиснуть Hey, руку. would you like to shake my... No, on second thought, forget it. Посунем йому сердець, він захоче піть, і ми продаємо йому у воду пінту. Не обла... Головне, Карим закаже по типу просто стакан по типу води, і уяві собі цілу пінту упихнуть пиво у стакан води. І він навіть не зауважує. Це правильно. Do you know Pegram, the archaeologist? That's the scrawny fellow who was poking around at the castle, isn't it? Бачите, гэта, чихнул я, отодвинул. No, I don't know him. Мне подобается это. Do you know where I can find Pegram? I told you, I never heard of him. На самом деле, это ніколи б їм не чув, територіально його описав. Were you aware that Pegram was conducting an archaeological dig? I don't meddle in other people's affairs. They don't interest me. Блін. Can you tell me how to get into the castle? Don't even think about it, me bucko. Lochmarn Castle. Ой, гэты пра is прывідаў не haunted. пачаў. That's what the kid outside told me, but I don't believe it. Then you're a fool. Have you ever seen the ghost? To be sure. With me І гэты very бачыў own прывіда, да eyes. ё-моё. Опиши. Can you describe the ghost? It was horrible. A wee stunted beast. Long beak. Зусім іншае апісанне. Saggy, flappy wings. Are you крылами. sure it wasn't a wild animal? A rabbit or a skunk or something? Skunk. In Lochmarn? That'll be the day. Окей. No, that was a ghost, to be sure. Нешта безкарысную трохі дыялогію. Не, ну ладно, мы трошки даведаліся пра прафесара. I think I know what you saw on the castle wall. I know what I saw. I don't think so. It was the kid, McGuire. What? He was up on the wall last Tuesday night. He thought you were the Phantom of Lochmarn. І на один одного побачили. Oh, Цетар побачив малога, ну, Цетар був каля замку. А ён побачив малога на сцяне і напужаўся малога, а малы побачив Цетара і напужаўся Цетара. Ghosts don't bother me. I still want to visit that castle. you can't. It's not open to the public. There's no one around to stop me, is there? That's right. Nothing human, anyhow. I'll see you later. Я можу кудись, наприклад, пройти? Hey, where do you think you're going? Я же Excuse добре? me? Добро. No customers behind the bar. Ever. Get. It was an electric glass washer. It looked even older than the barman. It was an electrical plug attached to the glass washer. Угу. Тут нешта можна взаимодействовать или не корысти ніякої нема? It was a telephone. А давайте попробуем потелефонувати Ніка, і може яна нешта підкаже. Тодрик, я гэтага не памятаю ўвогуле. Hello? Couleur? J'écoute. Nico? Who is this? It's me, George. Oh, hello, George. Where are you? I'm in Ireland. What's it like there? Kinda sleepy. Comatose, even. Did you get to talk to Picaram? I haven't found him yet. I figured I'd call you first. Are you okay? Oh, sure I am. Don't worry about me, George. Any signs of our friend the clown? You're kidding. You probably never even heard of Lochmarn. Окей. Ні халера ми не доведалися покуль. Піджирать нам ні халер не дає. А ось гэта? The man's arm lay across the towel, preventing... Оп. As the man raised his arm to drink, I snatched the towel away. Рушничок, який нахрен нам не потрібен. Я не веду, на що я нам. It was a rectangle of toweling, printed with the words,
Nagopolian stout builds body. І навошта ён мне? Не ведаю, добра. Hi, my name's Stobart, George Stobart. Hello there, mister. What can I do for you? Do you know Professor Pegram? Do I know Будемо him? здавати усі Do махчеві I know питання the і good усім. professor himself? No, I don't. I mean, I know who he is, but I don't know him to talk to. Блін. Can you tell me anything about the castle on the hill? Oh, I don't know much about anything. You should ask Mr. O'Brien here. He just joined up writing. Would you be one of them history fellas yourself? Давайте. That's Ми right. так само Professor історією займаємося. Stobart, Miskatonic University. You're an archaeologist, and you're Excuse me, Mr. O'Brien. The gentleman was talking to me. How come you didn't leave with the others? I didn't know they'd gone until the landlord told me. Угу. Окей. Ні, халера, ми трошки не довідуємося, але нешто робимо. У кожного поважаючого себе автостопщика повинен бути рушник. Докладно. Do you know anything about Головним Pegram's кавзаєм був ваш excavation? рушничок. Only that he didn't have the right tools for the job. What he needed was shovels and a JCB. Pegram was digging for historical remains, not coal. Is that a fact? What the hell for? It's the science of archaeology, Pat. Understanding how people used to live by what they've left behind. One day archaeologists might be digging up our remains. Imagine that, Mr. O'Brien. I wonder what they'll find. Well, it won't be arrowheads and beakers. Fast food cartons and flavoured condoms, more likely. Ні, халери. Рушничок What do you think of поглядів. this towel? Now, there's a fine piece of cloth if ever I did see one. Such craft must surely come from linen cupboards and a Vatican itself. I found it on the bar under your elbow. I thought it looked familiar. Я показав йому той же рушничок, який літерально був його під рукою, і він такий: о, це вельми прихожий рушник, він повинен бути вивішений у Ватикані. І як мінімум я такий, ну я знайшов його на барі, блін, літерально під твоїм локтем. Він такий, блін, докладно, він виглядає знайомо. Ну, до речі, внешній вигляд старий. Угу, окей. Посвітліть трошки. Did anyone from the village work at Pegram's Dig? I tried it myself, but that high and mighty history man called me incontinent. What a nerve. Hadn't I dug more holes than the rest of them put together? Do you remember seeing Sean Fitzgerald at the dig? Let me see now. I think me brain box needs a spot of lubrication. Півасика йому. Добре, хоч один чоловік погодиться, щоб ми йому проставили трошки пива. Can I buy you a drink? You most certainly can. Give me a drink for my friend here. Who? Doyle? Has he conned you into buying for him? Shame on you, Patrick. Same again. Just a point this time, Michael. 1 point of brown coming up. А Do you зараз? remember Sean Fitzgerald now? I can picture the scene as if it was only last week. Come to think of it, it was only last week. Fitzgerald was there all right. Him and a bunch of students. Окей, He was гэта чел speaking with підтверджує, the що boss Фіджеральд все ж таки працював там. Is it true that Pegram found a valuable gem? What? First I heard of it. Where have you been, Pat? For that gem is the talk of every town from Lochmahon to Ballydoon. Nobody told me. Lucky sod. So that's why he scampered. Блин. Ну, короче, Bye for now. яшчэ один чел пацвердзіў, што гем быў знойдзены і Фіджеральд працаваў на тым самым на раскопках. Давайте апошняга мясцовага пытаем. Hello there. Pleased to meet you, I'm sure. I'm O'Brien. Can I help you? Дайся мне I'd like руку. to shake you by the hand, Mr. O'Brien. I'd rather not. You see, I happen to notice that vibrating buzzer in your palm. Блин. Усе нікого падмануть не Goodbye рекомендую. for now. Hey! Hello there.
May I Тисни руку. shake your hand? No, you can't. Well, how come? Because I'll spill me beer if you do. Bye for now. Excuse me, Mr. O'Brien. Hello there. Так, давай-ка, подсказывай You know нам. where На питанні. You're too late. У to нас be на back. Дом Старых Is it Together dead? отправляється 100 і на Oxygen But he's Conclude gone from the 2500. village. Дякую велике. I saw a pint with our esteemed host, Hmm. I might add. Why is Peagram's departure upset the landlord? He's lost a paying guest. That's right. More than that. There's the question of an unsettled bill. Poor Michael's seen red over the business, and I don't blame him. Can you tell me more about the landlord? Mick Leary? He's what you call a would-be sophisticated. The trouble is, his idea of sophistication extends as far as putting paper in the lavatory. I never worked out why he did that. It's much too dark in there to read. That's true. Have you ever run your hand over the back of the door? The graffiti is written in Braille. Граффити написано у тим самим алфавітом Брейля. Ну, короче, для слабобачучих. А чмурець, короче, і там. Ну, історію він розказав про. Ну, ми опитували його про бармена, і бармен те саме газетку дав у туалеті поклав. Ну, по типу, він мені адукований, короче, чел. І там не газетку, а по типу книгу, або нечто таке. Ось, і графіті там Брайлем написано. Угу. А чмурець. Do you know where Peagram has gone? I'm sorry, but I don't. He upped Hmm. anchor in the dark and shipped out before the dawn. Why did he do that? Who knows? Whatever the reason, he'll not be. Maybe now Всім the кажуть fuss одно і about то the ж. gem has died Зник down. професора Who can get кудись back to normal? з'їхав. Ён знайшоў гэты драгацэнны камень і раскопкі ў прынцыпе ў замку вяліся, але What ніхто can не you ведае tell me about наколькі the castle, ну ніхто Mr. не ведае It's дадатковай a fine інфармацыі пра sight замак. now, isn't it? Dates back to the 10th century, you know. Most of the 10-е existing стагоддзя. building was out of Вось much гэта чел later даведае, cost. дарэчы, пра замак. Are the ruins open to the public? Oh no, it's much too dangerous. Anyway, there's nothing of interest remaining. Peagram thought otherwise, didn't he? Ah, but it's not difficult to get them history boys excited, is it? Give them a bone to play with, and they're happy as puppies. Окей. What can you tell me about the gem which Now there's a gem which should never have been taken. A man would have to be full of greed to covet that stone. What's your interest in the jewel? You're not a reporter, are you? Ні, я не Oh, no. журналіст. Thank the Lord for that. Так. Was it Peagram who dug up the tripod at the castle? The same man, if he wasn't his twin brother. And can you guess what he did with the tripod? He sent it to a museum in Paris. I've seen it. Добре. Давайте уже діалоги скончимо. Have you heard of the Phantom? More than that. And let me І tell гэты you, бачив. it's a dreadful spectacle. So it's not just a local legend. There really is a Phantom of Lochmar. Oh no. I was talking about the Phantom of the Opera. О, блін. Добре, ніяка, не безкорисно. Дастаємо знову Фіджеральда, тому що ми ведаємо, що він працював. І гэта яшчэ один чалавек пацвердзіў. Hello. Doyle told me you definitely worked at the dig. You don't believe him, do you? Patrick Doyle is a moron and a scoundrel. Even so, he saw you talking to Peagram. You can't prove that, mister. Блін. See you later. І він такий, а нічого не ведаю. Ти нічого не докажеш. Давайте, може, з вулиці яшчэ нешта можам парабіць, я не ведаю. Ну, таму што мы, як бы, у бары гэтым хоць щось зрабілі. Це, так розумію, буде шлях до замка, пакуль? The Sure. drain was covered with an iron grating, through which I could hear the Просто цікаво, що там є. Окей. I took hold of the grating. I tugged at the trapdoor. І гэта зачынене. Тут увогуле.
Добре, давайте попробуем до замка дойти. И доследовать его. Ты кто? Фермер. Ты коли уходу в замок тусишь? Что ты тут робишь? Мужик. Hi, do you speak English? Well, now, what if I was to say no? An implication of cognizance shrouded in denial. A pretty poser of a paradox. Добре, indeed. адекватный I фермер. gave him the look I'd perfected when I was 12 and was going to be the greatest hypnotist of all time. It was a killer. Are you attempting to hypnotize me, or is it the constipation you're suffering? I was a little out of practice. Что читаешь, мужик? Good book? A book? It's a passport to a world of fantasy and imagination. Yeah, what's the title? Creative Shelving for Beginners, the 1978 edition. Вельми цікаво. Давайте протягнем What's розмову so на кон cool книги. about home improvement? There's nothing like it. The resinous autumnal aroma of seasoned wood, the rhythmic rasp of the plate. Ah, no wonder our Lord came to earth as the son of a humble carpenter. I bet he was a wizard with a chisel and a length or two before. Карцей, он читае кнігу пра гэта самае, пра паслярства і ён вельмі такімі абаротамі карыстаецца дзіўнымі. Surely the betrayal of Christ's adoptive family as humble artisans is a symbolic metaphor. I don't know about that, but I know they were carpenters. Haven't you read the book? Well, no. But I have seen the greatest story ever told, and I don't recall Jesus putting up any shelves. Окей. Цікаві діалоги тут часу бувають. А потисни Would you мені like to руку. shake my hand? What is this? I don't do that male bonding stuff. Добре, ён вышэй за гэта. Have you seen Professor Pegram? No, he's packed up and gone. Do you happen to know where? Back in England, I suppose. Do you think Pegram's disappearance is due to the curse? Look at the facts. He dug up the gem. He disappeared. Bingo. It doesn't take a degree in mathematics to work that one out, does it? You don't have to be a smarty Pythagoras with a calculator. I guess not. Pegram has run off with the gem. І ён сцвярджае, што Піграм, ну, усе кажуць, што Піграм з'ехаў, і гэта кажа, што хутчэй за ўсё ён проста забраў гэты драгацэнны камень і з'ехаў. What Але can мне you tell me падаецца, about the камень castle? зараз у Not горадзе. much, I'm sorry to say. Most of its history is long forgotten. Ah, but if these old stones could only speak, what stories they'd tell. Stories to make your toes curl and your blood run cold. You know, this castle is said to be over 600 years old. Who built the castle? Mad Phelan, the first lord of Lochmarn. Well, I say lord, but actually he was little more than a village chieftain. He built his castle from the remains of the Templar Preceptory. Угу. Where was the site of the Templar Preceptory? Right here on Temple Hill. Phelan built right on top of the old wall. It's said that deep beneath these walls there's a Templar chapel. Добра. Вось гэта чел дае інфармацыю больш, чым усе папярэднія. Карацей, крыжакі мелі тут сваё па тыпу сховішча, і паверх яго і быў пабудаваны замак. То дзесьці пад... А дзе? Ну, оцэніце, крыжакі былі па тыпу 1100, 1200, ну, па тыпу вось гэтыя там 11, 12, 13 стагоддзя, нешта такое. І да 14 стагоддзя яны плюс-мінус, ну, дзесьці у 14 стагоддзя пачаўся іх заняпад. Я толькі не зразумеў, як ён мог пабудаваць мясцовы лідар гэтай самай вёскі, ну, карацей, галоўную вёсцы, пачаць будаваць замак на гэтых, на крыжаках, альбо, пачакайце-ка, Темпларс. Ордэн тэмплараў гэтых. Не, пачакайце, ён яшчэ больш стары. Темпларс. Дайце-ка пагуглю трошкі. Ну... Яны пачынаюцца актыўныя з 1600-го, ну, 11 стагоддзя і па 14 стагоддзя. Што за халера? Я не разумею. Ну ладно, давайте пытаць яго. Did Pegram discover the chapel? I don't know. His workers were sworn to secrecy. Do you mind if I climb up your haystack to get into the castle? What? You'd break your stupid neck for sure.
Do you think I'd stand by and see your brains dashed out? I'd be very careful, and I promise not to sue. You won't get the chance, not while I'm here to stop you. Добре, ён не дазваляе нам забрацца наверх. I have to go. Ну ладно. Я ждаю трапіць у замок. Я так разумею, тут у браму толькі можам пагрукаць і ўсё. Не ведаю, на што я спадзяюся. Pushing with all my strength got me nowhere. They didn't budge. I really need to start working out. The gates were made of solid, age-blackened wood. Хм. Так. Ну і гэта назад, так? Гэта назад пойдзе. Блін. Трошки варыянты падскончваюцца, так? Прадметы... Ну, гэта ключ ад каналізацыі нам нічым не дапаможа, правильно? Я ж не магу гэтыя штукі адчыняць. Ну, не павінен. Я ўсё роўна тыркну, але вочыце лухта. The workman's key was the obvious tool to use. It was specifically designed for... Unfortunately, there weren't any holes. Так, пад гэта не падыходзіць. Гэта так само. Малы, можа з табой паразмаўляць. Hey, What do you want to... are you sure Fitzgerald worked at the dig? Oh, yes. It was him, all right. Would I tell a lie? Well, he denies it. I saw them together only last night. I wish you'd told me that sooner. What were they doing? Pegram gave Fitzy a box. He didn't look too happy about it. I knew it. But how am I going to persuade him to part with it? Break his fingers. No, I couldn't do that. I could. Thanks for the offer, kid, but I'll try a more subtle approach. Chinese burns? Карацей, гэта самае... Ён... Ну, мы спыталі ў малога, ты дакладна упэўнены, што ты бачыў Фіцджеральда, які працуе з Піграмам? Ён такі, так, дакладна, я бачыў іх учора. Ён Піграм перадаў яму скрыначку і быў вельмі нездаволены, што аддае Фіцджеральду гэтую скрыню. І тут толькі нашаму герою прыходзіць у галаву ідэя, што патрэбна бы скрыначку так-то і забраць у яго. І прапану... Ну, ён такі, ну, блин, я не ведаю, як прымусіць яго, каб ён аддаў яе. Вось. І прапанова ад малога, ну, дык лёгка, зламай яму пальцы. Я такі, о, не, я нешта больш паспрабую нешта папрасцей. Ён такі, можа, крапівачку? Ну, падыба на руках зрабіць. Давайте, Do you know where I could find Fitzgerald? He's inside, but you won't get no sense out of him. How come? Is he drunk? He's like a frightened rabbit. A real bag of nerves. Find the fella's scared of his own У нас shadow. ёсць план пра пінту. Ну, пра пінту працую, просто як яму спаіць пінту гэтую. What's Fitzgerald scared of? Everything and everyone. So I shouldn't have any trouble getting him to talk. He's a pushover. But don't scare him too much. Try the soft touch. Butter him up a bit. Угу. Малы падказвае, што ён баіцца ўсяго і заўсёды, і трохі яго гэта... Не трэба на яго моцна ціснуць, але трошкі гэта задобрыць. I heard that Pegram had found a legendary gem. That's right. It's been the talk of Lochman all week. You haven't seen the gem, have you? Hell no. I reckon Pegram made off with it. If I was him, I'd go to Amsterdam, chop it up and sell it. He could be living the life of Riley instead of digging holes. See you later, kid. Okay, mister. Hello. Ну, давайте натиснем на яго трошки. McGuire says he saw you working at the dig. What's more, he saw you talking with Pegram. I knew this would happen. I knew I'd get caught.
Just my luck. Grasped up by a delinquent and a dimwit. I need to talk to Professor Pegram, if he's still alive. What do you mean? Is he in danger? Yeah, you too, if I'm right. You're not in the Social Security. Hell no. What makes you think that? Well, I was claiming benefits at the same time I was working for Pegram. I'm not in a position to make judgments, Sean. That's between you and your conscience. All I want is to talk to Pegram about the gem. But he's not here. I know that. But he left that package with you, didn't he? Може зараз отримається. Давай, кажи нам уже что-нибудь. So where did Pegram go? I don't know. I swear it. He came to see me early this morning. Said he was leaving. Угу. Ну, Піграм з'їхав, і що далі? He asked me to give this package to a guy called Marquet. Угу. What did Pegram find Яке in the castle? Марке? Маркет? The entrance Я to an думаю, underground я chamber. встречал. It was filled with earth and rubble, and Pegram had us dig it out. We uncovered a secret room, a hidden chapel. Угу. Яни знайшли церкву, ну, по типу схованою під Did замком. Pegram find the gem in the altar room? I don't know. He made us leave and wouldn't tell us why. Half an hour later he came out, white as a sheet he was. He closed down the dig and locked up the castle, sent us all away. From the sound of it, Pegram had discovered more than just the gem. Піграм знайшов нешта не толькі гэты гем, ну, гэта драгацэнны каменчык. Ён знайшоў нешта яшчэ, быў вельмі напужаны, нікога не пускаў у замак, закрыў потым увогуле раскопкі. Show me what's in the package, Sean. I can't do that. Why not? I promised the professor. So what? You didn't have any qualms about your benefit scam. So where's the harm in taking a peek inside Pegram's package? You don't know these people. I can't. I don't dare. Ну, я-то могу открыть This is your скрыню. last chance to show me the package, Fitzgerald. I've been patient with you, but now it's time to kick ass. But he'll kill me. Who will? Man from Paris. Jack Marquet. Pegram Jack told me Marquet. if I gave him the package unopened, I'd hear no more about it. But if I double-crossed Marquet, I'd be dead. Марке. Блин, а гэта што? Адкуль у нас партрэт чалавека, якого мы нават не ведаем? I'll deal with Jacques Marquet. Give the package to me. No. Why should I trust you? I don't know who to trust anymore. I wish I'd never even heard of the Lochmarn gem. Блин. Трошки трималося не так, як ми планували. Що там за гук? Hey, I just seen a big red. Get out of here, Maguire. Come back when you're old enough. What's the lad howling about? A big red sports car. Sean Fitzgerald's been runned over. Джеральда Get переехали out. машиной. Червоной спортивной. Noisy little tyke. Maybe you should send out some medicinal brandy, Michael. Oh, yes. And who's going to pay for it? Not me. Me too, neither. Нас напужали. Сапраўды. Толькі што збілі Фіджеральда гэтага на вуліцы. Ён спужаўся, збег, і яго пераехала машинай. I was telling the truth about Fitzy, mister. Okay, calm down. Now tell me what happened. I was standing here, minding my own business, when I saw this beautiful red sports car coming up over the hill. Would you look at that, says I. And I going over to take a closer look. Next thing, Fitzy comes tearing out of the pub and nearly knocks me on my ass. Well, the car just flies at him. It was too fast for poor old Fitzy, and hit him an awful wallop. He goes flying up on top. Jesus, says I thought he was a goner. Next thing, the driver hops out, and I couldn't believe my eyes. He was dressed like a bloody pixie. Чел, який апранутий як лепрекон.
Did this pixie have a scar on his cheek? I couldn't see. He was wearing a stupid mask. Are you a special agent? Короче, Sorry to у нас disappoint you, kid, агонія but для I'm not. якого зросту, я не I'm just an пам'ятаю. ordinary guy caught up Короче, in a його збив whirlpool of чел, intrigue. який був And опранутий you're як drunk. лепрекон. Not so. Або Yeah. Піксі, як You've кому been як подобається. drinking mucky beer in the boozer. Only a few glasses. Блін. Це забоїться хоче за все знову. Did Fitzgerald drop anything when he was hit? I didn't see. It all happened so fast. Так, давайте-ка... Ну, до речі, до узросту цікаве питання, якої обмежування є. Так. Де там наш? Broken Sword. Зараз, мені цікаво. Яка вийшла... 81. І я не упевнений. Ну, не бачу одзнаку я її. Там, подається, есть, але вона супер маленькая, і там хрен розглядиш, вона занадто маленькая. Окей. Ну, короче, і забойся знову той же самий, хоч і всього узяти Кан. Have you ever seen this man before? What a slimy character. Так, я його не бачив. What do you make of this? Hey, that's one of Leary's towels. That old windbag doesn't scare me. You're pretty cool, mister. See you Так, later. добре. Okay. У катсцені я бачив, як у його скринка вилетіла з руки, то бок скринку він все ж таки продявбав, і забойця гэтага не зауважив. I pushed the switch down, but in doing so it snapped off in my hand. Упс. Я нешта переключив і щось це зламав. It was impossible to return the... Я нешта переключив і зламав. Давайте зайдем у бар. Давайте скажем им, что там человека сбили. Excuse me? Yes, sir? Блин, я могу только набухаться. Очмуренно. May I borrow this time? Sure you can. What's that? You keep it away from old Ron. Who's Ron? That's him in the corner. With the hygiene problem. Добре, а чому я повинен її тримати далеко від його? Давайте-ка поспробуємо. Рон, тримай. Рушничок тобі потрібно? Hello again. Тільки тому, що нам сказали не давати його тобі. Да ти спинишся чихати? What? What's that you're making? It's a necklace, me bucko. Oh, sure. Made out of steel wire? That's right. A necklace for my pretty one. When my little lover feels it round her slender neck, she'll be mine. All mine. 5 бітів, мужик. If I was a woman, I wouldn't think much of a wire necklace. It's not made for a woman. I've got my sights on tastier dishes than women. Flesh ё-моё. as smooth and tender as a maiden. Bones as soft and white as a newborn babe's. Rabbit, lad. That's what gets my juices flowing. ё-моё, ты отбитый. Я ще раз. Ah, so you're making snares to trap rabbits. That's Він right. робить пастки для зайця трусу. Do you have a problem with Але that? спочатку він Damn такий, right I о, do. я Isn't кораліки it роблю painful? для Only if I get my моєї fingers улюбленої. caught. I'm talking Із about the такого самого rabbits. з дрота Do they просто. feel much pain? You bet. Мені шило. Добре, на тобі Could рушничок. you use this towel? I could, but it wouldn't be much Для use тих, хто for anything else. долучився не так давно і у початку стрима розказував, я зараз трохи об'ясню, так? У початку стрима вже казав, скончилася праца над самураем Чамплу, і больш за то ён ужо будзе выкладвацца з панядзелка на скрынцы. Па панядзелках і серадах будзе выходзіць па новай серыі на скрынцы.
До речі, блін, я не ведаю, може у вас посилки навіть нема? Давайте-ка я закину тоді посилку на скринку, раз уж така справа. Блін. А где у меня? Чому у меня немає її? Ну? Где? Чому? Что? Ну, правильно. А чому у мене відчиняється не тое? У мене інший. Блін, ладно, зараз я про інші посилочки зайду. Ну, ось. У мене чомусь з посилці на скринку відчиняється інше нешто. Ну, відчинялося, а зараз все нормально. Ось. Коли не ведали сайт з фільмами на белорусской і серіалами так само, шмат чого. Так ось, на скринці буде виходити, починаючи з понеділка буде виходити Самурай Чамплу по серіях по понеділках і середах. Так само для тих, хто жадає поглядіти Самурай Чамплу на белорусской повністю, ви можете праз Patreon атрымаць доступ да усіх серый адразу, без таго, каб чакаць. Яшчэ одна посылочка на Patreon. І, калі ласка, заходзьце, калі вам гэта цікава. Для тых, хто жадае ўсё ж таки пачакаць, вы можете і на скрынцы трошки пазней пабачыць усё цалкам, альбо калі ўсё цалкам выйдзе, можа быць, дзесьці яшчэ з'явіцца дадаткова, каб можна было цалкам праглядзець. Вось. Далей мы будем... Есть планы уже на наступные сериалы, пакуль не буду авяшаць якія, тому что пакуль праца не пачалася, і, ну, можа, штосьці зменіцца, не жадаю вас падманваць, калі так атрымаецца. Вось. Будем працягваць, будем рабіць штосьці новае. Яшчэ дадаткова, па перакладу Disco Elysium. Па перакладу Disco Elysium у нас ёсць гатовая версія, але чакаецца яшчэ трошки вычытка на дыялогі апошнія для яе. Калі вычытка займе занадта доўга, то, можа быць, я просто выкладу яе з тым, што ўжо ёсць, без чакання дадатковага. Вось, прыкладна такія планы. І яшчэ галасаванне у нас скончваецца, як галасаванне на аўторак. Рулетка будзе праз 20 хвілін. Для тых, хто не ведае, што за рулетка, рулетка вызначае, во што мы будзем гуляць у аўторак, і гэта можа быць любая гульня са спіса галасавання. Калі пашчасціць, чым больш пунктаў у гульні, тым больш верагоднасць, што яна трапіць у аўторкавы стрым. Таму, калі ласка, можете прасоўваць тое, што вам падабаецца, у вас ёсць яшчэ на гэта 20 хвілін. Так, гэтаму старому... Катька, я ж яму даў... Я не магу яму даць? Ладно. Не мог больше ничего подать. Так. А я, в принципе, не ведаю, что робить. Давайте потелефонуем Ника. Коли не ведаем, что робить, телефонуем Ника. Hello, Couleur. J'écoute. Nico? Who is this? It's me, George. Я на кожен раз Are you такая, okay? кто это? Yes, of Мы course такие, I ну, это am. Джордж. Well, take care. I'll be back soon. Блин. Yeah, thanks for calling, George. Any signs of our friend the clown? You're kidding. You probably never even heard of Lochmarn. Помиляешься, это пытался мне ще забив. А Broken Age продається D500. Дякую велике. Я на кожен раз така по типу, о, я не ведаю. І зараз доволі не вельми удала розмова отрималася. І вона така, о, слухай, ти нічого не чув про нашого сябра клоуна? А тут літеральний лепрекон, блін, забив ще одного чоловіка. Блін, слухайте, а що робити тоді? Ну, ми порозмовляли з усіми і все такі, ну, Фіцджеральд помер, да і ладно. Ну, в принципі, Excuse me. ми нічого не сказали корисного. Yes, sir? I don't want to... Just... Блін. Ну, може, треба добре оглядіти, що там унизі. Може бути, ми зауважимо... Може бути, ми не можемо просунути сюжет зараз за того, що ми скриночку не бачили. Тому що я то бачив у гэтым самому. It was a trap door in the side. Ну, оглядіть, і гэта штуку нельзя оглядіть. The plastic cover had been smashed by the Pixie's car, revealing a switch. А что, ну и что я повинен тут с переключальником гэтым робить? Давайте так. Не. Не.
за холера? Це повний абсурд зараз той, що я роблю, але чому б ні? Окей. Ну, я просто використовую тому, що можу. Блін. Що за холера? Гульня. Раптовно стало складно. До которой ми просто стояли і розмовляли з різними людьми. І якби Hey, нічого не просовувалося. McGuire. Тут раптовно ми What do you повинні want to зробити know? щось, що я не ведаю. What do you think this Lifting drains. dead right? How did you know? Work experience course at school. That gives me a choice of going down the drains or up the chimney. You're kidding. What do you think this... I told you. Have you ever seen anyone... That belongs to the killer clown you're looking. That's right. Can I have? Sorry. You should run tests. You could identify the murderer with a sample of his snot. Yuck. I don't think so. Have you ever seen anyone... No. Блін. See you later, kid. Okay. Ну. Я взяв некий переключальник і зламав його. Тут я нічого подергати не можу більш. Взаимодействие. Ну а что я могу тут повзаимодейничать? Это уже не взаимодейничая. Поглядеть навод не могу. Ну то бок, я на уже усё. There was no food on the... З меню навод уже не повзаимодейничать. Я зараз трошки у спрощеному режимі гуляю. Варіанти, які неправильні і які вже усі діалоги використав, вони просто зникають, как бы. Було простей. І дякую гульні за це, насамрэч, вельмі добре переобщення. The farmer's craggy face was... His feet... Може, ён нешта скаже. Що це не холера? It's me again. So I О, про Did машину you можна happen to спитати. see a red sports car down on the road? I caught a glimpse of a flash of red on the hill and heard the rattle. О, ён чув про машину. Sure, it was an awful noise. A sports car, you say? A Ferrari, to be exact. A racing car. And what was it doing here? The poor fella must have been lost. Може, я ще нешта The спитав. driver of the Ferrari was involved in an accident. Is that so? Yeah, he knocked somebody Ну, down хоч outside the когось barn. цікавить той, що What чоловіка an збили. How could a thing like that happen? He was traveling too fast. So fast, he ran right under the car? I mean, the car was traveling too fast. But you'd have thought the idiot could have heard it coming. Maybe you know the guy who was hit by the Ferrari. His name is Sean Fitzgerald. Oh, I know him all right. That's me nephew, the idiot responsible for the stacking of my hay cart. Was he killed by the car? Oh no, but he has been abducted. Well, that's a relief now. Гэта, карацей, яго нефью, гэта племяннік яго. Так. Ну, вось гэта Фіджеральд, гэта яго племяннік. І ён ім вельмі незадаволены, ён такі, это што, машына збіла яго? І, ну, типу, яна яго забіла? Я такі, не, але яго скралі. Ён такі, ну, добра. Дякую Богу, што яго скралі. Aren't you going to look for your nephew? What for? From what you say, it's too late. Well, you could report the matter to the police. Better not. Besides, what could they do? Well, they Дайте could mount a зараз момент. search. They Трошки have з only the камери one буде. bicycle between them. In a question of superior acceleration, I put Дайте ко мне момент, там ёсць верагоднасць злавіць кота у скрынцы. Дайте-ка момент, зараз я вам включу яго. Опа, есть. И код отправляется вам. Код у скрынцы. И я... Оп. Это две скрынки на кухне. Жонка зауважила кота там и поставила зараз камеру. Буде вам код у скрынях. О, упаковался. Так, далее. I think you ought Fitzgerald? to know exactly what Sean has gotten himself into. I'm not sure I want to know. But you're his uncle, his own flesh and blood. You're right, but what can I do?
If I'm not here to guard it, some idiot might try to climb the haystack. What a moral dilemma. Stay here and guard this potentially lethal agricultural construction, or to go off in search of the prodigal nephew, the very man responsible for said hazard? It'll need some thinking about. Why, there's no problem. You're right. Why didn't I think of it before? We'll demolish the haystack. Ну, кот ён вельмі ўдала запакаваўся, яшчэ і хвастом прыкрыўся. Карацей, перад дзядзькай гэтага Фіцджеральда стаіць вельмі складаная дылема. Пакінуць у спакоі гэтую канструкцыю, агракультурную канструкцыю, як ён яе назваў, з сена, і пайсці неяк ратаваць свайго племянніка. І ён такі, блін, гэта складаны выбар. Ну, выбара няма. Прыйдзецца разваліць гэта сена, і толькі тады можна ісці. You don't have to demolish the haystack to go look for Sean. I'll stay here in your place and warn anyone who's silly Мы enough to climb it. пастэражым замест яго гэтае сена. I think I should start me inquiries in the bar. Давай, ідзі шукай. А мы зараз залезем у маёнтак, это не маёнтак, у замак. He strode off in the direction of McDevitt's bar, leaving me to contemplate the stack of hay. Зона, можна узлазіць. On the back of the cart was a crazily stacked tower of hay bales, leaning precariously against the castle wall. Лезем. Нарэшце. Абсолютно бяспечна. І The stack of hay stopped, short of the top of the wall. Even if I Блин. stretched as far as I could, the wall was out of reach. What I Как там needed was a залезть? slice or two of Alice's Wonderland. Хм. Above my head was a gap in the wall. А чым бы нам такім... Не ведаю, гэта малаверагодна, чым дапаможа. Так. Я просто ператыкаю прадметы, каб мы дакладна былі пэўнены, што тут няма ніякага сюрпрыза. Згодна, што гэта не добрая ідэя. Ну, я не вельмі ўпэўнены, што мы можам зрабіць тут шчыра з тым прадметам, які ў нас ёсць. Але гэта на правільным шляху. Дарэчы, як гэта выглядае ў старым? Цікава. Оп. Не варыянт. Опа. У сцяне ёсць. О, давайте вось гэта ўтаркнем. Оп. I inserted the end of the lifting key in the mortarless crack and gave it a firm shove. It remained lodged in the wall, jutting out to form a step. І вось зараз мы можам пралезці. А вось і каза. Козёл прорваў нам стрым. Усё як пробачылі. А вы думалі? У дзюрку полезли. Оба. Добра. Дось козла я не чакаў. Вы чакалі козла? І я не чакаў. Добра, ён нікуды нас не пушчае. Отцесни мне руку, козёл, калі ласка. Не? Табе дакладна гэта патрэбна, не? Да блин. А у меня ні халеры няма. Ну, по типу, што я магу яму зрабіць? It was the fiercest, meanest-looking old goat I'd ever... Hey, Billy! The animal fixed on me with an evil glare. Behind the malice and resentment, there was a cool intelligence. How you doing, boy? I felt as threatened as I'd been by the assassin and his goons in Paris. Hey, Billy! The goat responded with a cool... Блин. The goat's movements were restricted by a halter tied to a metal post.
Што мы можам зрабіць? Тут мы не пройдзем, ён нам не The дасць. top of a ladder. Гэта It was a плуг. rusted piece of iron. Хутчэй за ўсё нешта хітрае, па тыпу я павінен неяк хітра аббегчы гэтую лакацыю, альбо штось такое. Ну, зараз я натыкаюся прадметы на яго, таму што проста чаму бы не. Ну, каб проста ўжо было. Может быть, я могу неяк паўз крайку і... Блин, не. Ну, просто у ідэале было бы прайсці дзе-небудзь, дзе ён можа заматацца. Ну, по типу, ён не зможа да мяне дабегчы альбо нешта такое. Блин. Чаму такі злы? Таму што ў паб не пускаюць. Ну, блин, без Гіннеса я б так сам быў злы. Як гэты козёл. Блин, а што з ім рабіць-то? Ну, ідэя была ўзяць ды абысці, напрыклад, неяк зрабіць так, каб ён заматаўся. Ён там абмежаваны вось гэтай штукай, ну там падком гэтым прывязаны, карацей ён. Вось, і можна было бы яго неяк абысці некалькі разоў, каб ён заматаўся, але ён па выглядзе не рэагуе ніяк. Давай табе нос чырвоны. І тут ні халеры. І я абысці далёка не магу таксама. О, персонаж можа ўсё ж такі абысці. Не, пачакай. Куды ты ідзеш? Я ж назад не могу вернуться, так? Либо могу. Просто когда я не могу вернуться... А, могу вернуться, все нормально. Ну тады пайшлі ўніз. Мне падаецца, просто у нас прадмета няма патрэбнага. Вось гэты, можа, для зайцатруса пастка, яна можа быць карыснай. Можа быць, яго можна накінуць там нешта, я не ведаю. Давайте пойдем до бара. Хто ведае, як козлами разбираться, хто з мясцовых? Давайте. Hey, What do you want to... Не. see you later. Okay. О, гэты чел стаіць тут. Можна з ім паразмаўляць. Если праз 5 хвілінак будем уже вырвацца. Hello there. Let me introduce you to my pals. We've already. I want you to know you have. Oh, it's just terrible. It's the worst news I heard all day. It's top the bad news all right for this week and the next. The whole year. It's worse than that. It's the worst disaster in living memory. Isn't it the biggest calamity in the history of the village? I would say it's the biggest in the history of Ireland. The most awesome disaster since mankind paddled out of the primal crop. There's no beer. О, ё-моё, у іх... Яны забылі нахрен пра трагедыю з гэтым самым Фіджеральдам, яны такі, піваса няма. What about Sean? А, вось гэты дрот, які я там переключыў, півас Launching an кончыў. ill-equipped expedition to save the lad. In a life-or-death situation, preparation Нам is все же essential. тут отправляется That's 900 why I деквелики. slipped in here. For a point. Так. Is a glass of beer more important than a man's life? Их трагедия. У бара Were скончилось you пиво. talking to me? To all of you. Sean Fitzgerald has met with God knows what, and all you can И do они is уже drink. забыли про Фиджеральда. Sean has gone for a ride in a flash car, that's all. Why don't you calm down and join us? На Oxygen Tattoo отправляется 9500. Дякую велике. Тут трагедия. У бары у Ірландії нема пива. Нарешті у нас екшон. Усе трагедія, тривога. Hello again. Чу, пива нема. What? Нельга йому гэта сказати. Блин.
Oxygen Include поправляецца яшчэ 1000. Гэта падвышае шансы на Oxygen Include. Калі хтосьці жадае яшчэ прасунуць сваё, то у вас ёсць магчымасць зараз якраз такі, пакуль праз 5 хвілін, як мы перад тым, як мы запусцім рулетку, то чым больш балаў будзе ў гульні, тым больш будзе верагодна, што яна пераможа. Гэта дакладна ёй дапаможа перамагчы. Excuse me. Yes, sir. І вас? Give everyone another beer. Let's party, guys. I think you've had enough, don't... Hey, listen. Is it supposed to taste the way it does? Gopaline stout is brewed from the finest chemicals in the world. Давай-ка, налейте-ка. I'm sorry, but the pump appears to be broken. Помпа I can зламалася. fix it for you. I don't think so. This is a job for a professional electrician. Oh, well, at least the glass washer is still working. А чаму? It's not my idea, is it? І зараз яна не працуе. Ён такі, Thanks. ну, хоць гэта пасудамыйка працуе. І зараз яна не працуе ўжо. The white whiskers on the bartender's flushed face were like... The resemblance ended there. The top of his head was too slick. Excuse me. Yes, sir. Ліна, я не магу з ім паразмаўляць наконт таго. А, It пачакайце-ка, just so картачку. happens I'm an Я electrician. электрык. Check out my Паглядзіце-ка, у мяне credentials. ёсць ID-картка, якую мы скралі ў Well, no. гэтага самага. Isn't that marvelous? Скралі ў забойцы Here's a якраз такі. house bedeviled with faulty wiring of a wayward nature. Here's you, an electric man, with a little plastic card to prove it. I still want to see what you can do before I let you touch me beer pumps. You can make a start on the glass washer. На забіленні козёл лоток, ну, ёсць верагоднасць. Ау. Нас пусцілі назад, і мы зараз пасудамыйку паспрабуем адрамантаваць. Але мы не ведаем, што мы робім, мы ж There не was электрыкі nothing ніякі. physically wrong with the... I used all my knowledge of electrical engineering to examine the plug. Seemed fine to me. Добра. Усё наше майстэрства выйшло на тое, каб зразумець, што адбываецца з пасудамыйкай, і праверылі штэпселі гэтыя ў разетцы. Але з ім усё ў парадку. Магу таркаць... Не? Электрычнасць проста знікла, вось і ўсё. Я же ведаю, у чым праблема. Я могу зрабіць з гэтым. Картку сваю паказаць. There was nothing Кидай, physically будь ласка. wrong with the glass washer. З ім усё ў парадку, добра. А мне дротик патрэбны. Чал. Almost as if he'd... Hello again. Чал, можеш нам дрот свой даць? What? I'll see you later. Давайте дачакаемся момента, калі ён чакае, і заберем яго дрот. Давай. Давай, мужик. Что ты будешь робить, когда твое пиво скончится? Давай, мужик. Показывай свой дрот. Блин. Не показывай, хавая. Я дочекаюся. О, достає. Блін. Я одразу сховав. Оп. As soon Я as the чухнув. old guy looked away, I... Оп, і побігли отсюль. Покуль я не зауважив. Попробуйте выключить и включить. Я лiterально на штепселі гэта достав і торкнув назад, нешта не спрацавала. Дзіўна чаму, так? Давайте паспрабуем дрот звонку просто приляпіць вось да гэтага. Я не ведаю. Ага, дрот сюды не ідзе. Сюды таксама хутчэй за ўсё не пойдзе. Ну, тады я не ведаю. Я могу закоротить, поспробовать там что-нибудь. Оп. Просто тому что. Опа. Можно. Зараз будет капзда.
I replaced the fuse with a piece of wire. I knew it was dangerous, but I was desperate enough to disregard everything I knew about standard safety precautions. Excuse me, Mr. Leary. I fixed your glass washer, no problem. Bingo! And a blessing to all the saints. A free half pint to that man on the house. Now, could you take a look at the beer pumps? Well, I guess so, but I'm not making any promises. If you can't fix them, I'll have a riot on me hands. The pumps are in the cellar, right? That's right. You'll find a Трималося і зараз flashlight я. down there somewhere. Мені нас пропустять уніс і до помп півних. Але... Питаннячка. What a dumb place to store a flashlight. A dark cellar. Тут же The не only бачиш way I was ніхера. gonna find anything down there was to feel around. My hand closed on a lone... Рычажок некий? I pushed the lever and heard the grating of metal. Я думаю, что зверху гэтая штука адчынілася насамрэч. Давайте-ка паспрабуем выбрацца і з вуліцы яшчэ паглядзець. Мне падаецца, я адчыніў гэты самы якраз такі шлях у погреб. Зараз будзем круціць рулетку, я толькі паспрабую дёрнуць гэтую штуку. Оп. Так, сапраўды яна працуе. I lifted the trap door and an overpowering smell of stale... I looked down on a stone-tiled floor. Але ты павінен даць больш святла. Гэта ж забойца. Excuse me. There was a nasty feeling in my guts I usually associated with light opera. It was Khan. What's А the то сам problem? забойца. Did you see what happened here a few minutes ago? What was that? A man was involved in an unfortunate accident. I didn't see anything. What about the boy? He doesn't know anything either. The kid, well, you know how it is in these rural communities. Not enough genes to go round. I prayed McGuire had the sense to keep his mouth shut. Was the guy hurt bad? He's been taken care of, but he thinks he dropped a small Mhm. parcel. You didn't happen to find it, did you? Ён вярнуўся, таму If што I had, I would have скрынкі taken з it ім to не the было. police. Of Ну, course. з Фіджеральдом. Thank you. Опа, падманулі і можна адправіцца It самастойна. wasn't my nerve. The trap door gave Добра, пакуль ёсць шанец, мы можам паспрабаваць забраць. А, ну давайте скрыначку. Скрыначку, я маю на увазе рулетачку. Там час запусціць. Добра, зараз я вас пакрыху пераключу на... Так, это наш speaker wheel. На процессию to Calvary отправляется 500. Ну, вось, зараз вам павінна... Ёсць. А, і вы ўжо бачыце, цудоўна. Я ще з папярэдняга разу не змяняў. Так, давайте берем колер. У гэты раз няхай, мне падаецца, даўно вось гэты шэры не быў. І захаваць. Добра. Забіраю спіс гулен. Ёсць. Робім так. Робім так. Дадаем усё ў спіс, выкідваем каапы, таму што каапы патрэбна падрыхтоўваць асабіста. Што ў нас яшчэ? Дайсы вывальваюцца. Дайсы. Зноў каап. І дзесьці быў анекдот. Мне падаецца, гэта павінна быць усё. Ёсць. Ператасоўваем. Маем поўнасцю, давайте яшчэ некалькі разоў. Вось так. Усё ператасавана, як трапіць, як дык трапіць. І запускаю. Глядзім, што пераможа на аўторак. На аўторак перамагае Frostpunk першы, і перамагае ён з 21 тысячу. Добра, я зараз яго занясу сабе у пераможцаў.
Будзе у нас Фростпанк тады ў аўторак. Пераможцы. Ёсць. Фростпанк. 21 000 і перамагае сёння. Сёння у нас 30-е. І гэта 12:07. Ёсць. У нас ёсць Фростпанк запісаны яшчэ ў пераможцах, і зараз я вам яшчэ і спіс аднаўлю, каб вы таксама бачылі тое ж самае, што бачу я. Ёсць. Спіс пераможцаў ёсць. Пераключаемся зноў назад на Broken Sword. Фростпанк будзем гуляць у аўторачак. Мы ўжо гулялі ў другі Фростпанк. Ён трохі не зайшоў, я скажу. Другі Фростпанк, у прынцыпе, тая ж самая гульня. У шмат у якіх механіках гэта літаральна тая ж самая гульня, але адчуванне ад яе іншае. Яна ў той жа момант, яна быццам бы па механіках гульні гэта адно і тое ж, але адчуванне Люцик увогуле, ён заўсёды прыгожы. Калі не задзёўбуе, ён учора вельмі даставучы быў. Лес літаральна спрабаваў дабрацца да любой магчымай ежы і, падаецца, дабраўся, пакуль мяне не было дома. Ось пралез там да рондаля поўнага проста, па тыпу вады з пасля варкі. Па тыпу засталося такі, як бульёнчык трохі. І вось ён яго налакаўся, падаецца. Сёння адпачывае. Так, мы можем, по ідеі, спусціцца назад у... О, не галера сабе тут бачна, ўсё добра. А ось і ліхтарик. Then I noticed a flash of light. Something sparkling beneath the open trap door. Нам ліхтарик так-то не патрэбны ўжо. Опа. It was Pilgrim's Gem, all right. A large, uncut blue stone. As I held it Знайшлі. aloft, I realized the fascination it could command. I guess I was already under its spell. What? Whatever you was looking for. Yeah. Listen, Maguire. I want you to keep this to yourself. No problemo. Just chuck us up a crate of lager. No way. You're not old enough. We can sell it and make some cash. Forget it, kid. I couldn't betray Mr. Leary's trust. I could, for sure. That old misery guts deserves it. If you want to do me a favor, keep a lookout for that guy in the suit. Okay. But it'll cost you a packet of chips. Oh, and shout, did you see that Ferrari? Так, добра, мы аж на 2 прадметы забралі. Рознае. Календарик. Што ў нас з календарикам? It was a calendar with a faded photograph of a prize-winning carp. Добра. А што рычажок робіць? Ага, назад не I працуе. tried to pull the lever, but it wouldn't move with the... Добра, назад не зачыніць. It was a bunch of cleaning materials. Матэрыялы для I looked чысткі. among the cleaning materials, but Нічого the карыснага. carton was damp and soft. It was an empty... Ні халеры тут карыснага пакуль не бачыў. It was a rusty faucet. The faucet creaked, coughed, and spewed out a stream. Можна вады набраць, а у мяне ёсць куды? О, я ж магу зверху, можа быць, бакал гэты забраць. Мне дазволяць? Я магу тады вады набраць, не? Блин, няма бакала. Excuse me. Yes. Блин, гэты, падаецца, гем паказваць усім, гэта такая сабе ідэя. Hey, bartender. Landlord, if you don't mind. Sorry. Shake my hand, why don't you? Now, why should I do that? What have you got up your sleeve? Nothing. Come on, just shake my hand. Not just now, mister. I have to be careful on account of the health restrictions. Oh, jeez. Блин, я не ожидаю нам потиснуть руку. О, у яго яшчэ дротик ёсць. Тільки мы уже забраць яго не можем. Блин, а што мне тады зрабіць? Тут вады можна набраць, па ідэе? Просто няма куды. Памыць?
Не, нельзя. Не ведаю, вось так. Это было бы дзіўна. Гем гэты. Да ё-моё. О, рушнічок? Рушнічок можна мокрым зрабіць, добра, не ведаю навошта ён нам. I held the towel under the faucet and soaked it with water. Все, что в наших кишенях усім показываем. Ну тады давай ходите по усім гем показывать. Ну так, электрик пошел вниз, так я с пивом и вернулся за шклянкой, зовсім не подозрительно. Ну, звучит як план, нормально. Так, у нас есть мокрый рушничок. Так. Я могу його вместить чимось? А во що я увогуле мне? Не, я яшчэ раз могу гэта зрабіць. Гэта нічога не The дае. towel was already as wet as it was going to get. Ну, зараз гэта дурная ідэя, але што калі мы паспрабуем там тую скрыню запихнуць гэта самае. Ну, яна ж павінна па тыпу праводзіць электрычнасць, правильно? Зараз. Можа быць, мы можам вярнуць піва ў бар. Не, ніколі не гэта зрабіць. Малы. Бачыў што? Hey, What do you want to know? Бачыў што want a ёсць? closer look at the gem, McGuire? No, I don't. You'd better hide that, miss. What if the pixie comes back? You'll be in trouble then. I don't believe in pixies. Underneath that costume is a psychotic killer. Ось мячы Смарт. ламаеш? Дык неяк было ўчора мячы у Глебу уторкваць. Дрэннаму французу навучыўся, вітаю. Дык тут усё роўна See you later. французы. Okay, Што рабіць? Што рабіць? Правильно? Слухайце, пытанне зараз того вялікай да гульні. А што я павінен рабіць зараз? Ну, я магу паспрабаваць вось гэтую мокры рушнічок гэта піхнуць козлу. Але ўсё, што я магу прыдумаць. Давайте пошли до козла зноў. Я паспрабую торкнуць. Не, ну то бок, мы як бы не закраслі дзесьці зусім зараз, але просто пытанне, як бы... Добра, што здабылі гэты гем, ну, драгацэнны каменьчык. На, трымай. Нельга? Не, гэта так не працуе. Мне падказаць? Не, дзякую вялікі. Я пакуль не настолькі дрэнна. Калі будзе дрэнна, зусім дрэнна, то тады ўжо спытаю. А пакуль я яшчэ... Ёсць нейкі плуг, але казёл мне туды не дасць дайсці. Я вярнуўся ў горад спецыяльна, каб дрымаць сабе нейкую падказку з козлом. Але не. Мне придется праз козла я пакуль не пройду. Можа паразмаўляць з кім? Пакуль паспрабую паўзамадзейнічаць там, дзе яшчэ не... Чамусьці я магу ўзамадзейнічаць, вось гэта мне цікава. Можна яшчэ Ніко I патэлефанаваць? looked at the plug I'd fixed and touching the glass washer would have Давайте Ніко патэлефануем. Можа яна нешта падкіне. Hello? Nico? Who is this? Яна зноў It's me, такой... George. Are you okay? Yes, of course I am. Well, take care. I'll be back soon. Yeah, thanks for calling, George. Any signs of our friend the clown? Yeah, he turned up dressed as a pixie. What? Did he see you?
He came back and talked to me. Are you crazy, George? The killer knows who you are. Relax. It wasn't me he was after. It was Pilgrim's Gem. Угу. Забудьте, зараз на нашій задниці буде висіти. Буде за нами ганяться. Excuse me. Yes, sir? Блін, ти нічого не можеш нам підказати, а? Does this Геймплей. gem mean? Phew. What a beauty. I found you. So I see. You'd... Блін. May I borrow? You could... Нечто Do you безкорисно. recognize? No, I've got a score. I don't want it. It is A priest? sure. And he teach... According to Mahoney. Isn't that right, class? Didn't he teach you the art of pugilism? Dial. Sorry, Michael. I was miles away. I never... Ну, треба посябровать з козлом, ён оборонить нас от забойця. Неблагий варіант, тільки ось як посябровать з козлом. Thanks. Что козел може любить? Ён злы, почати все за того, що голодний. Йому потрібно було б, може, сена якого дати, але сена я откуда я возьму його? Ну, по типу, сена там есть, просто я його забрати не можу. Я можу тільки узлезть, типа, ускаркатися по сену. Може, я повинен сено чимсі собрати, по типу, такого? Мені просто лепі нічого не приходить в голову. І він бадать тебе любить. Ну, так, але мені альтернатива потрібна. Ну, ось так, наприклад. Зараз просто розним полузаємодійничаю. Чому? Да тому. Просто так. О, почекайте, я можу поспробувати полузаємодійничати, правильно? Так. Не взаимодейничается, але чому б ні? Я зараз натыркаю что-нибудь. Просто усе прадметы з таго, што ёсць, каб яно выпало як варыянты. Такой вялікі... Блин, мне падабаецца гэты рэжым, што яно выключаецца варыянты. Таму што я магу забыцца, што я ўжо спрабаваў гэта. І тады у мяне просто скончваюцца опцыі, і я раней ці пазней па тыпу знайду, што патрэбна рабіць. Для такіх тупаватых, як я, ідэальна. Бо часу я пазл не разумею, да ё-маё. Просто каб пазбавіцца ад опцый. Ну, давай. No. Неяк мудрагедзіста спрабую падмануць козла, я гуляў у пазлы, у квесты старыя. Усялякая херня можа адбыцца. Так. У нас яшчэ некаторыя варыянты засталіся. Але яны пакраху скончваюцца, і гэта радуе. Не? Пачалі ўсё нічога у мяне тут не ўзаемадзейнічае ні з чым. Не хапала малпа. Блин, малпа у The Longest Journey. Это, конечно, брутально было. Ну, там, насамрэч, у The Longest Journey не хапае там літаральна момантаў і патрэбна лезці ў праходжанне, каб зразумець, што я павінен рабіць. Ну, не патрэбна, але можна згубіць столькі часу. Ну, ўсё мне, усе варыянты тут перабраныя. Нічога ў інвентары не сумяшчаецца. Это мы зведаем 100%. Нічога ні з чым. Так. Нам не хапае тэчцы скріншотаў з нататкамі. О, блин. Ну, Blueprints добрая. Яна вельмі файна зробленая гульня. Гэта вельмі добры пазл, ніякіх прэтэнзій. І тое, што нататнік спатрэбіўся і гульня аб гэтым папярэджвае, гэта таксама крута, а не проста яна такая, ну, ты зараз гісторыю паглядзіш. Не, яна такая, зараз будуць пазлы. Будуць пазлы ў пазлах. Рыхтуйся, хлопча. Вось, гэта добра. Адзінае, што так, на 40-й гадзіне як бы ўсё яшчэ цікава, але не настолькі аматар пазлаў, не настолькі. Мне падабаецца канцэпт гульні, але гэта самае, калі мы будзем допраходзіць, то хутчэй за ўсё па галасаванню, таму што я не жадаю, каб вы сядзелі і таму што, ну, я не ведаю, колькі мне і што мне патрэбна рабіць там далей.
Вось, і гэта будзе хутчэй за ўсё па галасаванню, будзем спрабаваць дабіваць усё, што ёсць у гульне. Вось, калі будзем працягваць Блюпрынца. Упершыню убачыў гульню на PS1, таксама закрас на казле, калі пазней праз інтэрнэт даведаўся, як яго прайсці, атрымалася далёка не адразу. Шчыра лічу, што яны маглі бы нататнік з фоцікам будаваць у гульню. У Blueprints так. Але мне падаецца, што калі ты праграмуеш такую штуку, то ты павінен зрабіць яе альбо максімальна гібкай, альбо, ну, мне падаецца, яны нармальна зрабілі. Яны пакінулі гэта на скриншоты і на нататкі свае, таму што ты можаш арганізоўваць свае веды як жадаеш. А калі ты даеш інструмент, ты як бы падказваеш, якім чынам ты павінен ім карыстацца, то бок, ну, логіка ў гэтым. Усё ж такі свой нататнік, ён як запішаш, так запішаш. Калі даеш інструмент, то ў ім ён павінен альбо мець занадта шмат магчымасцяў памерам з гульню, альбо проста сказаць людзям, давайте, вам прыйдзецца запісваць і рабіць скриншоты. У першым ремастеры казла спросцілі. Хто гуляў у арыгінал, дакладна памятае казла, нават калі ўжо гульню не памятае. Ага. Ну, казёл пакуль, мне падаецца, увогуле, пакуль што з маіх варыянтаў таго, што ёсць у Ірландыі, я паспытаю невялічкую падказку, Вячеславіч. Ці патрэбна мне вяртацца ў Францыю дзеля гэтага? Типу, вось зараз мне патрэбна, таму што адчуванне, што мне патрэбна ў гэтую самую It was a Францыю. couple of papers. I searched the trash, but Нічого карыснага, так. З вадой яшчэ, ну, ліхтарак хутчэй за ўсё не падыдзе, але я буду ўжо выкарыстоўваць усё, што ёсць. Не патрэбна вяртацца, дзякуй. Таму што гэта раптоўна адкрывае, то бок я зараз магу натыркаць тэарэтычна, але хутчэй за ўсё, я на лакацыях казлом павінен вельмі асцярожна ў пэўнай лакацыі месцы стаць і скарыстаць правільны прадмет, вось такое адчуванне. Я магу памыляцца, але, ну, вось да гэтага ўсё ідзе. Я зараз гэта і пайду рабіць, таму што я не бачу, якім чынам я магу атрымаць сабе больш прадметаў. Не змагу. Так, правильно. Там же сказали, что по типу мне для раз у день только ходить автобус. Правильно. Давайте тады. Я просто збираюсь атрымаць як мага больш the прадметаў. farmer was drinking and chatting with it. Maybe abduction had replaced cattle raiding as their national Спробуем щось Hello. добиться. What? Do you recognize? No, he's not a friend of you. Oh no. I knew it. This is the gem that people. So that's what all the fuss. I can't see why myself. Why men would fight and steal and kill over a little ball. Well, it's kind of neat the way it's spot. I gotta go. Сумніваюся, що яны нешта дадуць, але, блін, мне хочется уже просто закрыть гэта пытанне. Hello. На конт The машины. boy told me Fitzgerald was. McGuire is always spit. I don't know where he gets them from. Television, I expect. If I was you, I'd take what he says with a generous pinch of Ось salt. гэта казёл, каб яго абысці, трэба аб'ехаць палову Еўропы. Ну так, ультыматыўны казёл. Мне падаецца, з тым казлом адзіным правільным прадметам мае быць ружо. McGuire's tale about the car sounds quite plausible to me. He says the driver was. That boy has a head. Goodbye for now. Hey, Hello there again. what do you know about? Leprechauns. Sure, and a cousin of... Oh, come on. It's the truth, I'm telling you. She fell asleep. When she woke up, there he was. Tell me more about your. Oh, well, young Mary was speed. Блін, там Be про my лепрекона bride, історія і... Okay, says she, and he slipped something indeed. So there you are. Proof. Well, that's no proof. Not so. The following. Did the leper What promise was that? that she'd never want for riches again? Now, there's the strangest thing. I thought you said she was claiming the social. Indeed, Mr. O'Brien. But
She told me, Pat, she says, that little darling boy. Не. Bye. Вельмі карысна зноў. Аж мурэная гісторыя адерландцаў правда прыконаў. Hello again. Версію на рынку пратавалі кепска, быў велічэзны інпут лаг да інерцыі курсора. Усе напісаныя усе падказкі даруйце за памылкі. Ну, я разумею, па тыпу я павінен нешта зрабіць і хутчэй за ўсё там своечасова нешта натыркнуць і, ну, такое. Карацей, казёл нейкай камбінацыі і там хутчэй усё тыркаецца. Тут пытанне, якім прадметам, і хутчэй за ўсё гэта будзе гэты самы, як яна, рушнічок мокры вось гэты, які я зрабіў. Чамусьці мне падаецца ён, таму што я яго атрымаў тут. Давайте паспрабуем рушнічком нешта натыркаць. Так. Тут у меня одразу включается интеракция любая. Так, добра. Позиция може уплываць. Мы гэта ведаем. А ён абыходзіць тады. Чаму ты абыходзіш? Чаму ты не пайшоў вось тут? Завжди патрэбна карыстацца рэчамі. Просто отключается курсор. Вось тут курсор отключается, и он литерально шером становится. Тут так само отключается. То бок, як только я захожу ў зону, ён отрубается. Я не могу взаимодействовать в гэты момент. Отсвечивать актыўныя области. Калі я наводжу поблизу, то яны показываются. По-моему, был режим, які увогуле спрашчае ўсё. Давайте-ка поглядим, что у нас есть. Так, кастомные. Option Reduction. Аўтаматычныя падказкі. З'яўляюцца падказкі, калі вам патрэбна дапамога. Так. Пасля 5 хвілін з'яўляецца гэта сама падказачка. Подказывать, калі новая по дапамога ў гульне может быть доступна. Ну тут есть своя дапамога. Может, давайте ёй скарыстаемся. Game Help. Так. Подказка. Магчыма, казёл, гэта яго жа... Карацей, падказка гульні. Вось як сама гульня падказвае. Першая падказка, і наступная будзе толькі праз 5 хвілін. Магчыма, самы найгоршы вораг казла гэта ён жа сам. А што можа быць яго, ну, у ідэале люстэрка нейкая, так? Альбо перашкодзіць яму, ну, каб ён зрабіў штосьці, нейкую памылку. Можаш узаемадзейнічаць. Ну, люстэрка было бы ідэальна, просто люстэрка нідзе не ўзнікае. Тут узаемадзейнічанне я літаральна не спрабаваў. Яно шэрым становіцца. Ну, па тыпу, гэта значыць... Вось. Калі пачынаецца анімацыя, я не магу нічога рабіць. Адразу же шэрым становіцца мышка, і я не магу націскаць, і яна нікуды не клікае. Калі тут паспрабаваць, то тое ж самае адбываецца. Вось, як толькі ён пачынаецца анімацыя, усё. Я паспрабую зараз легчы, і проста легчы тут і ляжаць, і нічога не рабіць. Не. Заблытаць я жадаў бы гэта зрабіць, але зноў жа, калі ў мяне няма магчымасці ўзаемадзейнічаць аніяк, то якая мне розніца? Норм ляжым, ну паляжаць можна, так. У нас ёсць ліхтарык, які нічога не зробіць, хутчэй за ўсё.
На козла нельга. Оп. Ну, у ідэале, я б думаю, заблытаць яго за плуг, але я тады павінен абысці вось з гэтай кропкі, напрыклад. Толькі персонаж паводзіць сябе як мудак. Ну, калі вы заўважылі, то там ёсць праход. Герой можа прайсці, як бы, ну, вось так, просто сюды. Але калі я націскаю сюды, ён абыходзіць і такі, я пайду бліжэй да козла. Я не буду тут хадзіць. Так. Ну, малаверагодна, я магу. Ой, аж ну туды мы можем зайсці. Ну реально, на мой погляд, самае лагічнае было бы зацягнуць яго за плуг. Вось гэты плуг, і там шмат чаго, дзе зачапіцца можна. Калі козёл прабяжыць сюды і паспрабуе піхнуць нас, то ён як бы заблытаецца там, так? І мы можам скараціць яму як бы шлях, ён не зможа нас там дастаць. Праблема з плугам у тым, што я не магу да яго дайсці. І дзе б я не націскаў, вось зараз, бачыце, ён ужо ідзе ў іншую кропку. І ён абыходзіць гэтую ўсю халеру. Каб упасть... Што? Што? Гульня? Гэта што за халера зараз была? А чаму зараз? Што? Я атрымаў тое, што я жадаў. Як гэта атрымалася ў мяне? Што? Чаго? І зараз ён... Да блін! Там дзесьці ёсць кропка, праз якую я могу абыходзіць. Блин. Что за холера? Дзесьці ёсць мікрапіксель, у які я змог абысці. Ладно. Гуляние где? Это трошки дзіўны момент. Добра. Не, ну просто як бы вось я атрымаў тое, што я жадаў. Толькі персонаж вельмі дзіўна тут паводзіць сябе. Вы можете пабачыць, дзе я націскаю і куды я націскаю, так? Дзе мае крокі. І вось зараз я націснуў літаральна тое ж самае месца, як і раней, але яно не спрацавала, так? Давайте, можа, на старую графіку пераключымся. Так. А, на старой графіцы тут хаця бы мяшкі ёсць. Добра. Толькі герой неяк паводзіць сябе як придурак. Так, добра. Ну хаця бы я бачу зараз, бачыце розніцу. Тут быццам бы праход ёсць, а тут яго няма. І вось гэта розніца. Хаця бы тлумачыць, чаму галоўны герой паводзіць сябе як мудак час ад часу. А чаму? Ён жа раней праходзіў. Што я не так раблю зараз? Ды... Ладно. Падказка павінна з'явіцца вось-вось. Наступная. Вам патрэбна гэта самае, абмежаваць жывёлу. Таймінг гэта ўсё. Блин. Я назад адыходзіць павольна, нам трэба выйграць трошкі часу. Дык у сэнсе, ён павольна адыходзіць назад. А якая розніца? Ён адыходзіць павольна, там немагчыма ўзаемадзейнічаць ні з чым, і мы падымаемся даўжэй.
А типу, я павінен яго прывабіць увагу ў адным месцы і потым прайсці тут? Гэта ў гэтым сэнс? Ну, зараз ён надыходзіць, так? І ўсё, калі я падняўся, ўжо ён скончыў анімацыю сваю. Я націскаю, ён скончыў анімацыю, я толькі тады падняўся. Я скончыў гэта пазней. Калі я пачну адсюль, то гэта не дапаможа. Зноў я падаю, ён адыходзіць, я паддымаюся, і мы скончылі літаральна ў адзін час. Смок, дык я атрымліваў розныя вынікі. Я паўтараў одно і тое ж дзеянне з рознымі вынікамі. Разумееш, у чым справа, Смок? Гэта не ўсё так проста. Так, а калі крок і спыніцца? Ну, спрабуем, давай. Я націскаю вось тут, ножкі з'яўляюцца ў іншым месцы. Не. Не варыянт. Я бясконца клікаю. Зараз бясконца 1000 клікаў уже прайшла. Табард, вось, што ён робіць. 1000 клікаў. Ён ходзіць як прыдурак тады. Не, гэта так не працуе. Не. Самае хуткае, што я магу, гэта націснуць у правільным месцы. Дык, а як я... Што я зрабіў так? Я ж замог неяк абысці за гэтую штуку, правильно? Я націснуў вось зараз вось тут, і ён пайшоў у абыход. І зараз мне пне. Окей. Я націснуў вось тут. Калі я націсну, я ўпэўнены зараз, што калі я націсну хоць дзе-небудзь, ён пойдзе назад. Зараз любы клік, каб вы разумелі, у любым месцы прывядзе да таго, што ён пойдзе вось сюды. Вашыя прапановы, чат. Што мне клікнуць? Паспрабаваць вось сюды пайсці? Націснуць на плуг? Альбо яшчэ што-небудзь? Давайте, чат, вашыя прапановы. Вы пабачыце, што ні халера ў мяне не атрымліваецца. На плуг. Націскаю на плуг. Націснуў на плуг. Смок. Я толькі націснуў на плуг. І мы атрымалі вось гэта. Мне падаецца, я ўвогуле баг знайшоў. А тыпу я не павінен туды праходзіць. Неправильно націснуў на плуг. А як я павінен быў правильно націснуць на яго? Так, падказкі яшчэ у гульне. Наступная праз хвіліну яшчэ. Окей. Так, давайте паспробуем яшчэ раз. Той же самы падыход. Паспрабую туды забрацца. Не? Окей. А чаму яна працавала? Як гэта працуе? Не-не, ну куды ты ідзеш? Зайдзі назад. Вось калі я выходзіў ззаду, заўсёды мне атрымлівалася. І вось он неяк ідзе па чамусьці, я толькі на міліметр просто ўверх падвёў мыш, і ўсё, я атрымаў. І прайшоў, бачыце? Давайте паспрабую сюды, ўверх. І ён ідзе назад, окей. Не-не-не, не ідзе туды. Выйграй час і рэзка на плуг. А як я выйграю час? Прадметам? Ну, по типу, Вячеславіч. Таму што як я выйграю час? Чым я магу яго выйгрываць? У мяне не складваецца гэта ніяк. Падказка яшчэ. Паспрабуйце злавіць казла і яго прывязь у плуг. Ну, дзякуй вялікі, гульня. Я гэта і так разумею.
З ляжачага стану тыкай. Дык з ляжачага стану ні халера не тыкаецца. Мышка літаральна шэрая, бачыш? Я націснуў на плуг з ляжачага стану. Я націскаю. Ну, я зараз націскаю на плуг просто увесь час. Увесь час націскаю. Без конца. Я не спыняюся абсолютно націскаць на плуг. Ну і карацей, вось ласка, датыркаўся. Что я не так роблю? Подказка. Наступная. Раз 4 хвилины. Добро. В олдовом режиме? Ну давай поспробуем. Может быть, ну, может быть косяк. То бок, вось он плуг. Калі паспрабаваць з ім паўзаемадзейнічаць. Я зараз толькі і раблю, што клікаю на плуг. Толькі гэта і раблю. Я падымаюся даўжэй, чым ён казёл адыходзіць. То бок казёл, бачыце, адыходзіць. Я ўжо націсну на гэта, але мы ляжым. Может быть, мне патрэбна пасцяліць там, не ведаю, каб мне мягчэй было падаць, не ведаю. Ну тут ні халера я не магу паўзаемадзейнічаць. На гэтага не магу. Не ведаю. Прадметам паўзаемадзейнічаць. Ну, уже я просто ляжу, і вось я націснуў, я ўжо націснуў. Толькі персонаж падымаецца, анімацыя персонажа даўжэй, чым казёл. Хай саб'е управап і адразу на класны на плуг. Это по типу справа у гэтым баку. Дык справа такая ж самая праблема. Ну, по типу я націскаю вось тут. Вось, я націснуў на плуг. Ужо. Персонаж і раптоўна тут ён бегае. Кабзда. Гэта не тое, што ты чакаеш. Дык просто ведаеце, і гэта можна было бы, я бы спагадзіўся, што гэта лагічна, калі б персонаж справа уставаў не павольна. То бок ён устае, і ён устае справа так же сама доўга, як і злева. Заўсёды. Ну, па-тыпу я бачу ўжо ніякая праблема. На сонькі яно яшчэ моцна тармазіла. Ну, як бы логіка зразумелая, просто што падказка, калі б у гульне, ведаеце, як бы гэта праблема ўся вырашылася з казлом? Калі б справа ты уставаў хутчэй, чым злева. Ну, па тыпу, ты просто па тыпу хутенька падымаешся, анімацыя пад'ёма, казёл адыходзіць назад дастаткова доўга, і у цябе ёсць, ты падымаешся хутка, і ты такі, у мяне ёсць яшчэ час што-небудзь зрабіць, вось гэта. І пакуль казёл вяртаецца, і тады ты можаш яго падмануць. Hey, Billy. The goat responded with a cool. The goat was tangled. No way was I going. Ага, окей. Я просто цікаво, ці я магу нешта зрабіць тут яшчэ, калі сітуацыя змянілася. Хутчэй за ўсё не. Ну, неблаго. Кладзі козла ў кішэню. Неблагі план, як і нармальны квест. Ну, казёл пакуль што самае складанае ва ўсёй гульне было. Астатнія нам нават пад падказкі не патрэбны былі. There was a pattern of 5 holes arranged on the wall. 5 дзірак. They'd been drilled there deliberately. Статуя з 5 дзюркамі. The statue was too heavy to lift. It overbalanced it. The statue lay face up. А ці магу яго пацінць, не? Занадта цяжкая. As I swung the stone upright. О, дзіркі ў гэтым самым пяску засталіся.
I placed my fingers in the 5 impressions left by the fallen stone. 5 пальців ідеально трапило. Окей. 5 пальців, I placed my fingers and thumb into the але нічого не відбулося. Щось мені ще не хапає. The bench had probably been used by Pegram and his archaeological team. Добре, давайте ще глядати далі. The only object on the table which interested me was a small. As I dipped my fingers into the soft white powder, I realized what it was. Plaster of Paris. I'd used it in kindergarten. О, ідеально. У нас є The грити. sack was. Блін. I reached enough. into the sack. По типу пластир это... Пластир это, по-моему, гипс, правильно? Мы уже вызначали это. Або пластилин. Я не упевнений. I sprinkled the plaster on the sand. Добре, забираем. И эту штуку мы просто возьмем и I заберем себе. smoothed the plaster level with the sand. Йому потрібна вода. I squeezed the towel as hard as I could, but it was barely damp. Почекайте, я зараз чатку читав і... Угу. I squeezed the towel as hard as I could, but it was barely damp. Угу. Тут два варіанти. Або ми повинні дойти до бара з этой самой, з рушничком і наповнити воду куди-небудь яшчэ, акрамя рушника. Альбо мы павінны просто хутчэй гэта рабіць, то бок ад бара набраць вады і адразу пайсці сюды. Зараз это даволі дзіўна, зараз пойдзем якраз. Самы эфектыўны спосаб пераносіць ваду гэта ў прамоклым ручніке. Дык дзеля гэтага усё рабілася. Я паспрабую зараз перанесці ў ім. Ну, якраз таки яно там высохло ўжо амаль. Можа гэта спрацуе. Просто тут вядро ёсць іншае. Можна было б у чым-небудзь яшчэ перанесці, але, ну, логіка проста. А што калі я павінен сумясціць яго? Чакайце-ка, у мяне ж там ёсць яшчэ гэта... Я магу яго запихнуць сюды, не? Окей. А што калі я вось так зраблю? Не. Ну ладно, я спрабаваў. Давайте яшчэ раз яго вады набярэм. Козёл усю ваду з ручніка паўбіваў. Можа, хтосьці можа просто сэканоміць мой час і падказаць, па тыпу, я правильно раблю? То бок, і калі я хутка просто прыйду туды, вода ж застанецца ў рушніке, і я магу спокойненько і выліць яе просто на гэта на гіпс. Правильно же? Я ўсё правильно зразумеў? Альбо мне патрэбна нешта яшчэ будзе. Ну, зараз я ўжо даведаюся. Ты правильно робіш, але я гуляў рэмастер, таму ты мяне не слухай. Ага, окей. Козёл, Біллі, вітаю. Оп. Подається, зараз працюю. Так, нормально. Все правильно зробив. The trickle of water was quickly absorbed. І ми можемо забрати його, так? Чудовно, і I зараз eased установимо. underneath. The hardened plaster cast fitted snugly into the 5 matching sockets. There was a soft thud, then silence.
Вы глядите. У Тямура, так у меня ліхтарик є. Чого мені бояться? У сенсі, він такий, А, ён автоматом ліхтарик використовує, добре. Що там у Тямри? Тим часом у Ніко. So, where did you stay last night? At McDevitt's. I got to drinking with Doyle and a couple of the guys. That explains why you look so ill today. Did you get any sleep at all? У Not сенсі. much. I had to share the room with another guy. Did he snore? Hardly. He was dead. Then Leary woke me in the middle of the night to help bail out the cellar. The cellar was flooded? Yeah, some idiot had left the faucet running, And you say Pegram has disappeared? without a trace. But my visit wasn't a complete waste of time. Ні, почекай. А, это що ж Pegram's таке? gem? The Templar's gem. Whoever Jacques Marquet is, Это на наступний he's in день, for я не что. disappointment. Jacques Marquet? He's the guy who should have collected the gem from Fitzgerald. What are Мені your зараз таке plans? офігіло, те, I що ми want to двойник. find out who, what, or where Montfaucon was. All I've got to go by is the name and a picture of a hanged man. Блин, нам не дали нормально оглядеть это самое. Я думал, что мы у часовни то и оглядим нечто. Там малюнок повешенного человека. Let's take another look at the map. У нас есть тренога, That's the tripod in the... That's the gem that Pegram... и мы, значит, ем. И у нас есть чел, и где он там? Вот это. There's a guy with a sword. Between them is a... That's the gem that... Ну так мы, отрывается, нашли два ковалки. Не? Let's take a... А який план у нас далі, Жаншина? Скажи ко мне. Що ми будемо робити далі? Do you want to look after the... No, Josh. Що ще можна пропонувати? Потиснути трубку. Hey, Nico, shake hands with me. No chance, Buster. Ну чому? Hey, Nico. Not. Look, Nico. Yeah. Why is it that men never really grow up? What's your problem, sister? Your pockets stuffed with useless junk like little boys. You never know when useless junk might come in handy. Look, Nico, a hand... Yeah. Добре. Може я Are на you нечто про sure какую you've never heard of компанию Thomas я Merlin? Positive. Добре. Did I show you... Huh? Did I show you... О, блін. Я навіть не ведаю. I can't sit here all day. Okay. Don't for... And why don't you Може, see ну fossils днем have може anything? заявився это. Okay. Anything else I can do for you while I'm shopping, a trip to the laundromat? Just take care of yourself. Як звичайно, вона нікуди не йде зі своєї квартири, і ми не повинні все робити. Тоді, може, зараз ми у музей можемо трапити і знайти Лобіньов і Сябра. Музей? О, He чел. was a thin-faced, pallid guy with a questionable taste in outlandish clothes. My mother used to dress like that. I beg your pardon. Are you Andre Lobineau? That's me. You want my autograph? No, I was told you may be able to help me. Help? My name is George Stobart. I'd like your professional opinion. Well, okay, shoot. Мужик, погляди-ка на скруток. I'd like your opinion on a medieval manuscript. Why not? Do you have it with you? No, it's too fragile. And besides, there are certain people who'd stop at nothing to get their hands on it.
Intriguing. Do you have a copy of the text? There isn't much, only a few Latin phrases. I was kind of hoping you'd help decipher the pictures. Without seeing the manuscript, that's a tall order. Just tell me one thing. What does the image of two men riding on the same horse suggest to you? The Knights Templar. Does the Templar seal appear on this manuscript? I'd love to see that for myself. А типу, ён кажа пра... Мы яму расказалі пра манускрипт, але не даем яму сам манускрипт. І дапамога яго расшифроўкі без паказвання самого манускрипта увогуле цудоўная ідэя. Ну, вось. І маці Стабарта? Не. Ён не маці Стабарта. Ён апранаецца, як яго маці. The manuscript is being looked after by a friend. In Paris? Yeah. Not far from here, in fact. Well, just give me the address and I'll come round and take a look. I'm not so sure about that. Maybe I should check with her first. A female friend? Yeah, she's a woman. Maybe it was my imagination, but I noticed a predatory look in his eye. Suddenly, this friendly historian had turned into the big bad wolf. Добра. І мы сказалі, што манускрипт у сяброўцы, і ён такі у сяброўцы. Монамі. Can you tell me anything about the Knights Templar? I sure can, Georgie. Soldiers, diplomats, mercenaries, monks, bankers, you name it, the Templars fit the bill. The greatest fighting force in Christendom, the militia of Christ. Jeez. Окей, йому вельмі гэты крыжакі падабаюцца. How did the Templars get their name? From the building in which they set up their headquarters. The King of Jerusalem gave them part of a mosque on the Temple Mount. It was said to have been the site of the original Temple of Solomon. The order became known first as the Knights of the Temple, and later as the Knights Templar. You're a mine of information, Andre. Glad to be of help, Georgie. How come the Templars became so wealthy? There was a constant stream of new recruits to their ranks, many from noble families. They were required to swear a sacred oath of poverty, chastity, and obedience. So, their money, goods, and lands were donated to the order. The Templars soon held land in France, Scotland, England, Spain, most of Europe, in fact. The poor Knights of Christ became the wealthiest power in Christendom. Ну, снова механік. У мяне то тое ж самае здзіўленне. Як нехта казаў у чаце, што ў кожнага павінна быць сяброўка з Францыі. У кожнага, як гэта, паважаючага сябе мужчыны павінна быць сяброўка з Францыі. Так, тампліеры могуць усё. І стрымерамі быць, і дата-аналітыкамі, банкірамі, і рыцарамі. Усё адразу. Is it true that Treasure of the Knights Templar was... Who knows? Oh, if it does, the truth has never... What do you mean by that? The Templars have attained a mythological status. Like the Я King вважаю, што Arthur матаю of the трошки, Britons. таму што яны даволі доўга кажуць, некаторыя персонажы вельмі доўга размаўляюць. Still exist. Do you think that's likely? No, not for a minute. Так, Does the абрамалінок. name Montfaucon mean anything to you? Sure, it was the most grisly spectacle in Paris until the Revolution. A public toilet? Montfaucon was the place of execution for many thousands. A dark temple Месца of death, павешання. with row upon row І of оно было ў arches, царкве ў each той. one framing a grim exhibit. Scores of rotting corpses swung on creaking rope, while the crows devoured their flesh. That explains the image of the hanged man. I found a reference to Montfaucon in Ireland, in a village called Lochmarn. Lochmarn! That's where Pegram was digging. That's right. He'd left the excavation before I arrived. Што ён ведае пра Піграма Do you тады? know Pegram well? Not really. I met him at a conference. I would have liked to talk to him in depth, but I didn't have time. When was this? Oh, back in the summer, July, I think. The second week of July? Maybe. Yes, it was, just before Bastille Day. So Pegram was in Paris at the same time as the other victims. Pardon?
Victims of what? Nothing. Just thinking aloud. Пігр быў у Парыжу ў той же самы момант, калі і астатнія ахвяры, але потым ён з'ехаў, і якраз такі знайшоў потым драгацэнны камень. Можа ён адзін з тых, хто шукаў на гэтай групоўка, на якую нападае, па тыпу гэты забойца, ён палюе на тых, хто шукае скарб тампліераў, і атрымліваецца гэтая групоўка, якая шукала скарб тампліераў, якраз такі была атакавана, і ну амаль уся перабіта. Where was the site of Montfaucon? To the northeast, near the Canal Saint-Martin. Ён падказаў, But дзе there's раней nothing знаходзілася there now. месца The old гэты gibbet was павешаны, torn down during the Revolution. але яно было знесена падчас рэвалюцыі. This friend who has the manuscript? The anonymous girlfriend. She lives at 361 Rue Jarry. Мы сказали, блин, I'm not well. I'll drop by. Just as soon as I can. мы ему подказали адрес своей сяброўкі. Thanks for your help, Не Andrew. помню, што You're гэта добрая ідэя. Трэба было ўсё ж такі ў яе спытаць перад гэтым. Але проста яно як опцыя по тыпу, ну, у нас же, я ж не ведаю, што я яму кажу, просто партрэт. Добра, тады да сяброўкі спачатку давайте да Ніка падыдзем. Якой з рэвалюцыі дакладней, калі ласка? Ну, я тут думаю, французская рэвалюцыя. Так, Рue Jarry. Падыдзем да сяброўкі, да Ніка. Паслухаем, што яна скажа наконт таго, што ён зараз Hey, Nico. зараз прыйдзе гэты чел. Oh, Так, про Have you крыжакоў. found out any more about the night? Yes, the guy responsible for the downfall was Philippe IV, the King of France, otherwise known as Philippe le Bel. Well, he is known to history as Philippe the Fair, but I doubt if the Templars called him that. I'm sure André will tell you all about him. Добре. Let's take a... І можемо манускрипт поглядіти. Ну, нічого такого. Давайте тады на былое месца. Блін, я гляджу на час, уже трэба было бы скончваць. Давайте прыйдзем просто на месца, агледзімся і буду скончваць ужо на сёння. На месца там, дзе раней былі павешаны, малюнак гэтага быў якраз такі у царкве, ну, в этой храме пад замкам Монтфасьон. Окей. То бок дзесьці тут і хутчэй за ўсё мне хутчэй за ўсё туды у каналізацыю. Пры гэтым мне нават ёсць чым адчыніць. Адразу паспрабуем гэта. Оп. Hey, you! What do you think you are doing? Этот чалавек мне задоволен тым, на што спрабуй. Alone. Now. Окей. Чаму не? Sorry, no harm intended. You stay away from that. О, блін. Ну, добра. Не пушаюць нас так проста уніз, і плюс тут яшчэ можна пайсці ў іншую лакацыю і з паліцэйскім паразмаўляць, хутчэй за ўсё яго прыйдзецца адвесці адсюль. Мы даведаліся сёння пра тое, што, ну, больш пра тампліераў, больш пра гэтых самых, пра забойцу, і тое, што ён палюе насамрэч за тым же самым, што ў нас ёсць зараз, так што хутчэй за ўсё мы наступная цэль гэтага забойцы. Ну, спадзяюся, што гэта так не адбудзецца. Скажу, што Broken Sword цікавая, гэта крутая, ну, для 96-го года ачмурыць, як прапрацаваны квест. Вельмі, як ужо абмяркоўвалася, ён на свой момант быў высокабюджэтным, і гэта круто. Ну, ён круты. Вось. І ремастр, дарэчы, вельмі неблагі, то бок, ну, як бы... У прынцыпе, графіка і палепшылася, і тое, што патрабавала выпраўлення, но рэальна гэта самае і падвыправілася, і стала лепей месцамі. Даволі добра. Забойца быў казёл. Казла, дарэчы, прайшлі добра, што прайшлі, таму што казёл... Ён душны. Я разумею, у чым праблема, і калі на павольным камп'ютары, не, гэта так не робіцца. Гэта, падаецца, самая слабая будзе кропка гульні. Увогуле за ўвесь час. Таму што астатнія нават і падказкі не вельмі патрэбны былі. Можна нават не здумацца было. Душны казёл. І згодна, ён вельмі душны.
Я не ўпэўнены, наколькі там у тым дворыкі душна было, але я ўпэўнены вельмі, вельмі і вельмі. Я паспрабую вас перадаць далей зараз. Паглядзім, хто чым займаецца. Я бачу Руді у Deathloop і дзед Максім у The Long Dark. Але мне падаецца нейкая памылка, таму што ён зараз мне падказвае прадпрагляд, што ён у танках. Ён забыў хутчэй за ўсё пераключыць гэтую самую катэгорыю. Тады я перадам вас да Руді. Ён дакладна ў Deathloop гуляе, можа і ён памыліўся. Не, Руді дакладна ў Deathloop гуляе. Добренька, я вас перадам да Руді. Ён якраз, я так разумею, не так даўно пачаў, 10 хвілінак назад. Я да вас, я вас да яго перадам. Мы пабачымся з вамі ў панядзелак. У панядзелак мы хутчэй за ўсё будзем працягваць, ну, 100% будзем працягваць экспедыцыю, калі нешта не здарыцца. І ў аўторак у нас будзе Frostpunk. Добрага вам дня, добрых вам выходных. А я з наступнага тыдня ўжо выходжу на працу. Вось, так што буду сачыць за таймерам, паспрабую неяк, каб усё нармальна атрымлівалася ў мяне па раскладзе. Добренька. Адпраўляю рэйд.